Я разумею, што ў нас тут НТ асобная дзяржава. Я прыходжу ў пул у той момант біцца з Расіяй. І ўсе гэтыя расійскія СМІ пісалі пра мяне, што я там русафоб, нацыяналіст, нацыст, гэты Семченко. Людзей літаральна выціскалі на вуліцу. Я шчаслівы, што я застаўся чалавекам. Вітаю, сябры, мяне зовут Наста Роуда, вы на канале ТОК. І сёння наш госць – гэта былы палітвязень, былы топ-журналіст АНТ Дмітрый Семченко. Дзіма, вітаю. Вітанкі, Наста. Ты сябе адносіш да неафітаў, якія адкрылі тое, што адбываецца ў Беларусі ў 2020 годзе? Ці ўсё ж такі ты і раней разумеў, што адбываецца ў краіне? Канешне, не разумеў тое, што адбываецца. Не мог не разумець. Але ж на пэўныя рэчы у мяне адкрыліся таксама вочы толькі ў 2020 годзе. Напэўна, зразумеў маштаб. Для мяне быў такі момант, калі я атрымаў такую прашыўку, як можна сказаць, калі я прачытаў кароткую гісторыю Беларусі Ластоўскага. Я вельмі любіў гісторыю. І ў гэты момант, ведаеш, у мяне сышлося ўсё ў галаве, то бок я зразумеў гісторыю, як гэты пазл склаўся ў мяне, як такая карціна цэльная. Колькі табе было гадоў тады? 14, 15, дзесьці так, 15, дзесьці так. І я прачытаў і зразумеў, хто мы, што мы там беларусы. Гэта гісторыя, яна заканчваецца ў 18 годзе. Ластоўскі, ведаеце, так, яго расстралялі у 30-е, але ў 18-м яна спыняецца. Але вось тое, што я прачытаў до 18-го года, у мяне склалася гэта гісторыя ў галаве, і я зразумеў, што Беларусь, яна не вольная ўжо 200 гадоў, больш за 200 гадоў. То бок мы застаемся вось гэтым прыцягненні Масквы і ніяк не можам вырвацца адтуль. І што Беларусь недабудаваная як нацыянальная дзяржава, што мы не дафарміраваліся вось менавіта як такая цэльная дзяржава, якую ўжо нельга сцерці з мапы. Вось, і тое, што вось гэта трэба рабіць. Я памятаю, што не было яшчэ там прынтару, у мяне не было камп'ютару, і я сам пачаў пісаць нейкую там газету, Янку Купалу я маляваў, там нейкіх дзеячаў беларускіх, і ўсё гэта раскідваў па паштовых скрынях свайго, 14 гадоў мне было. Тое, што там дэмакратыя, аб гэтым я стаў разважаць ужо пазней. Першае, што вось прыйшло, гэта нацыянальная дзяржава. І разуменне, што калі мы не пабудуем нацыянальную дзяржаву, тое, пра што прайшлі ўсе еўрапейскія краіны, мы не пабудуем дэмакратычную дзяржаву еўрапейскую. Разумееш, у пэўныя моманты я нейкія рэчы не разумеў. І само, ведаеш, такое прагненне дэмакратыі было, справядлівасці, такая ўнутраная справядлівасць. І калі я глядзеў там расійскія нейкія там навіны, яны казалі, вось там у Латвіі там забараняюць галасаваць рускім, там, рускамоўным. І мне здавалася, якая ж гэта дэмакратыя, калі людзям там не даюць галасаваць. Якая дэмакратыя? Ім пашпарты выдаюць не грамадзян. І толькі потым я зразумеў, што калі б ім далі гэтыя пашпарты, калі б ім толькі далі права галасаваць, то гэта Латвія ўжо была б у Расіі. Бо за пэўны момант яны гэтых латвійцаў там замянілі, і у Рызі жыло там больш паловы рускамоўных. І калі там савок распаўся, то яны б зацягнулі б абратна гэтую Латвію ў гэту Расію, калі б не было гэтых абмежаванняў. У той момант я гэтага не разумеў насамрэч. На нейкія рэчы у мяне расплюшчваліся вочы, паступова, до 20-го года, насамрэч і зараз нават гэты працэс працягваецца. І на пэўныя рэчы у мяне расплюшчваюцца вочы і зараз. Доўгі час Лукашенка вёў Беларусь у Расію, так? Ён спрыяў развіццю саюзнай дзяржавы, ён усяляк спрыяў русіфікацыі Беларусі, так? Мы ўсё гэта бачылі на свае вочы, русіфікацыі беларускіх школаў у тым ліку, так? Ты у 2014 годзе трапіў у пул Лукашэнкі. Патлумач сваю пазіцыю. Так? Чаму ты на гэта пайшоў? Разумеючы, што Расія галоўная небяспека, так? А Лукашенка нас туды вядзе цягам усяго часу свайго кіравання. Калі я папаў на АНТ, гэта быў умоўна-дэмакратычны канал, які ствараўся так, каб паказаць тое, што вось мы можам, вось гэта не нешта такое, як рупар дзяржаўны, там, як БТ. І гэты павадок, ён быў даволі длінны. І Кісілю, старшыні праўлення, далі такія магчымасці, даў сам Лукашенка. То бок ён хадзіў з ім у лазню, ён вырашаў нейкія пытанні, і калі хтосьці там
пытаўся там зрабіце тое, ён казаў, я ведаю, што мне трэба рабіць і не трэба мне тут навязваць. І калі я прыйшоў на АНТ у 2009 годзе, гэта быў зусім іншы канал. Гэта быў такі канал, дзе быў ток-шоу «Выбары», дзе сядзела ўся апазіцыя, магла ў ток-шоу у прамым эфіры, у жывым, казаць рэчы, за якія зараз можна атрымаць там 15 гадоў. Вось гэта быў такі час. І я пачаў працаваць на гарачай лініі. Я сумленна ехаў, там біўся за людзей. Мне казаў Кісель, слухай, у цябе няма такіх неприкасаемых. То бок, зразумела, там не чапай чалавека, то бок мы, разумееш, дзе знаходзімся. Адзін, карацей, быў толькі. Усіх астатніх рабі з імі, што хочаш. Там у цябе няма там ніякіх там пасадаў, там ці хто заўгодна. То бок там ты можаш рабіць нават пра супрацоўнікаў там міліцыі, нават пра сілавікоў. І я рабіў такія сюжэты. То бок я там прыязджаў у вёску там і там захадзіў да чыноўнікаў, там адчыняў дзверы нагамі, насамрэч. Яны там выштурхівалі. Былі такія сюжэты выходзілі, калі я так устаўляў гэту нагу, ён там закрывае гэтыя дзверы, я гэтыя дзверы вось так адчыняю, захажу ў гэты кабінет. Вось так было. І насамрэч вось біўся за гэтых людзей. І там прыязджаю ў нейкую вёску, у гэтай вёсцы там замярзае там дом двухпавярховы, там шмат кватэраў, там не працуе кацельная, там лёд на сценах. Прыхожу да сельсполкама, там выходзіць гэтая там старшыня гэтага сельсполкама, такая: «Ой, а чаму вы не сказалі, што вы прыехалі? Вы пра гарадок прыехалі здымаць. Вось я тут зараз фрызуру тут не зарабіла». Я кажу: «Якая фрызура? Людзі замярзаюць». Яна: «Ой, я». І збягае з кабінета. Я сажуся ў яе крэсла. Партрэт Лукашэнкі вісіць. Я кажу аператару: «Здымай». Вось кажу, прыехалі. І яна збегла, пакінула свой кабінет уласны. І скончыў, напрыклад, гэты рэпартаж тым, што кажу гэтай бабульке, кажу, якая там замярзала, кажу: «Маліся». Яна пачынае маліцца, там ікона ў вугле такая, і ікона гэта вся ільдом пакрылася. Я кажу, што ось гэтая бабулька там Матрона, як яе там звалі, яна моліцца нябесным уладам, бо зямным яна больш не вера. І адчытка ідзе. Вось такія сюжэты былі. Такое адчуванне, што ты насамрэч дапамагаеш людзям, дапамагаеш камусьці і робіш добрую справу. То бок і не было адчування, што там нейкія межы ёсць. То бок нават быў момант, калі ты памятаеш, калі была вайна паміж міністэрствам МУС, так, і КДБ, калі там была Байкова, следчая, якая там з міністрам, яны там супраць КДБ былі, там гэтыя там праз мяжу штосьці там вазілі. Я рабіў гэтыя сюжэты. Я рабіў супраць КДБ сюжэты ў той момант. І КДБшнікі не маглі ўвогуле зразумець, што адбываецца. Яны тэлілі Кіселю, казалі: «Як так? А што там? Гэта была адмашка там з самага верха, нас вось так ўсё знішчаць». КДБ было ў шоцы. І я гэта рабіў, гэтыя сюжэты. Там вось там Генеральная прокуратура і там МВД там у той момант яны пайшлі супраць і выкрылі там гэты трафік там праз, як яны там праз мяжу там таскалі нейкую там кантрабанду там, і пайшло гэта вышэй. Потым гэтую Байкову арыштавалі, але я рабіў гэтыя сюжэты. Чаму ты прымяняў вось гэтую свабоду рэпарцёра, свабоду журналісцкую, так, на працу ў пулі Лукашэнкі, на працу ў пулі чалавека адзінага недатыкальнага ў краіне? 14 год. Крым, Донбас. Расія пачынае жэрці свае, як яны лічаць, тэрыторыі, якія належалі гэтай імперыі. І я разумею, што вось гэты гістарычны час, калі Расія можа нас увогуле зжэрці. І Лукашенко, я разумею, што ён не з'яўляецца нейкім там патрыётам, там у яго няма такога, што там як у мяне там баліць, што я нейкі апантаны фанатык гэтай беларускай там дзяржаўнасці і гэтак далей. Але яго ўласнае крэсла стала як сінонімам суверэнітэту, бо ён не аддае сваё крэсла. Ён не аддае сваю ўладу Расіі і не аддасць. Я разумею, што ён будзе зараз біцца за сваё крэсла. І калі Расія не зможа зжэрці нас вось зараз у гэты гістарычны перыяд, у нас будзе шанец пабудаваць вось гэты нацыянальны падмурак. Я прыходжу ў пул у той момант, біцца з Расіяй.
То бок я так і казаў, у мяне не было ніякіх там, разумееш, там, чаму я прыйшоў. Так, гэта нейкі там рост па кар'ернай лесвіцы, вось гэта так. Ты прыходзіш, там гэты пул, там гэта ўсё зразумела. Але калі мне задавалі пытанне, чаму ты вось там зараз вось будзеш працаваць там, я казаў, што вось таму што Расія не павінна нас жэрці ў гэты момант. Бо я лічыўся такім ярым нацыяналістам на канале. У той момант, вось, калі Лукашенко, ён не прызнаў Донбас, ну вы ж ведаеце, ён паехаў на інаўгурацыю Парашэнкі, ён не прызнаў там Крым, там, як на яго не ціснулі, там, што гэта расійская тэрыторыя, ён не прызнаў Асетію, Абхазію. То бок гэта быў такі гістарычны момант. І у сістэме ў той момант было шмат нацыянальна арыентаваных людзей, якія хацелі вось скарыстацца гэтым гістарычным перыядам, каб узмацніць вось гэты нацыянальны падмурак. Шмат людзей было у сістэме. Былі людзі так званыя рускаміраўцы ў той момант, якія хацелі, каб Расія нас жэрла нарэшце. На канале ці дзе? На ўсіх каналах, у сістэме. А хто на НТ быў галоўным рускамерцам? Быў перыяд, калі там, зразумела, калі былі Гігін і Бандарэнка, гэта былі асноўныя рускаміраўцы. Ідэйныя, ну, як класічная гісторыя, сын там расійскага там афіцэра, які там прыехаў да Беларусі яшчэ за савецкім часам, тут адвучыўся ў школе і гэтак далей. І вось у яго такая апантаны быў ён гэтай Расіі вялікай, ён там пра Першую сусветную вайну напісаў нейкую кніжку і нават атрымаў прэмію за духоўнае ўзраджэнне Беларусі. Як там, ну, пра расійскіх салдатаў, там, Першай міравой, гэта ўвогуле не наша вайна беларуская, і ён атрымаў гэтую прэмію. І быў такі пэўны момант на канале, калі памятаеце, у Віцебску паставілі помнік Альгердо. Вельмі моцны момант. Таксама гэта вынік вось гэтых нацыянальна арыентаваных людзей у сістэме. І вось гэты Бандарэнка, ён дае інтэрв'ю расійскім там нейкім рэсурсам і кажа, што беларускія улады, яны там патворствуюць фашызму. То бок Альгерд і фашызм, так? Ну, там вялікі князь літоўскі. То бок наша гісторыя. Мы сустракаемся ў калідоры, ён ідзе. Ну, у той момант у мяне яшчэ там, я не ведаў там яго там поглядаў, там гэты момант там так усё гэта адкрылася. І мы ідзем у калідору, ён працягвае мне руку, а я з ім не здароваюся. Я не працягваю яму рукі. І мне здавалася, вось гэты перыяд, ён добры. То бок, і я магу асвятляць нейкія рэчы, і я магу казаць там у гэтых сюжэтах, магу казаць, што ну добра, трэба вось так рабіць. Лібералізацыя бізнесу добра. Наладжваць нейкія там сувязі з еўразвязам добра, што мы таксама Еўропа добра, што мы незалежная краіна добра, што там падпісалі там дэкрэт ПВТ, што ён нават не заглядаў туды, я там сустракаўся з Пракапеніяй, там, так, ён казаў, там, ну, гэта выдатна, там, ці з юрыстамі, якія працавалі, што ён нават там у коску нідзе не паставіў, што ён падпісвае гэтыя там дакументы ў гэты момант. Ці можна было адмовіцца ад прапановы пайсці ў пул? Ну, ведаеш, гэта было неяк натуральным. То бок, памятаеш, гісторыя была з калійнай вайной, так званай, то бок там адна вайна, другая вайна, там пайшло з Расіі. І вось гэта калійная, калі там рэйдарскі захоп такі быў, так, калі Баумгертнера там заарыштавалі у Менску. І я таксама рабіў там сюжэты пра гэту калійную вайну, то бок там з Расіі вельмі кепскія адносіны былі ў той момант. І я памятаю, Кісельс сабраў усіх і кажа, што вось у нас свая дзяржава, у нас свая краіна. І калі вы там, ну, вось, няма жадання там біцца за сваю краіну, калі вы лічыце, што там Расія, там нейкая там вялікая там дзяржава, там ці вы баіцеся, там ці яшчэ штосьці. А для мяне гэта было натуральна. То бок я сказаў, што буду біцца вось за Беларусь. То бок можна было адмовіцца, але ты вырашыў, што ты не хочаш адмовляцца. Проста мне цікава, ці гэта тая прапанова, ад якой ты не можаш адмовіцца, так? То бок калі табе кажуць, што табе трэба ісці асвятляць дзейнасць Лукашэнкі, то ты як бы ідзеш і асвятляеш. Ну так, ты разумееш, калі ты адмовіўся ў пэўны момант, так, то гэта ну, адмовіўся ты, так. Ну. Звальненне з канала, што будзе? Я не ведаю, што было. У мяне гэта быў нейкі працэс натуральны, то бок ён быў паступовы. Там зрабіць сюжэт на такую тэму, напрыклад, у яго. Там, і мне падабаліся тэмы, калі была вось гэтая канфрантацыя з Расіяй,
і я паехаў рабіць гэты сюжэт там, ці паехаць у нейкую краіну там еўрапейскую, ці яшчэ там, там адчыняць вось гэты там свет, то бок налажваць адносіны з Еўропай у той момант. І ты думаеш, так, гэта дрэнна? Не. Будзе гэта добра для Беларусі ў гэты пэўны момант гістарычны? Так. Трэба ехаць, трэба рабіць. Напрыклад, ты едзеш, робіш і думаеш, тут вось няма ніякага там чагосьці такога дрэннага. Але сюжэты ж розныя бываюць, так? І мы па тэлебачанні бачылі сюжэты, пастаноўкі, так? Вось гэты жанр, нават калі Лукашенко прыязджае на сустрэчы з працоўнымі калектывамі, так званымі, так? І людзі, якія, не выглядаюць натуральнымі, так? А як акцёрамі нанятымі, так? Задаюць раптам пытанні пра геапалітыку. І як бы все разумеюць, так? Што гэта нейкі тэатр, які разыгрываецца перад камерамі. Це нейкі натуральныя, проста іх... гэта ўжо пазней, ты кажаш пра тое, што было ўжо бліжэй да 20-го года. То бок там, мне здаецца, раней усё было неяк натуральна. Як ты гэта ўспрымаў? Табе ж, напэўна, таксама даводзілася з такім матэрыялам працаваць. Так. То бок, ведаеш, у пэўны момант мы выразалі, мы цэнзуравалі ў нейкі момант самого Лукашэнку. Калі я бачыў нейкія рэчы, якія не прымаю сам я не ставіў гэта ў эфір, напрыклад, там не рабілі мы гэтага. І калі быў кіраўніком нават да апошняга моманта, да 20-го году, калі былі нейкія рэчы, якія абражалі нават маю годнасць, там годнасць кагосьці там яшчэ. Прыклад, што я магу згадаць, калі ён сказаў, што жанчына не можа стаць прэзідэнтам. Гэтага не было ў эфіры АНТ. Я не мог гэта паставіць, бо калі мы рабілі, хтосьці з падначаленых рабіў, то мы не маглі гэта ў эфір даць. Гэта абраза, гэта, мне здаецца, абражае цябе самого, калі ты даеш гэта ў эфір. І хтосьці даваў гэта ў эфір, нейкія каналы, яны не думалі, яны давалі гэтыя рэчы. А наколькі ты быў свабодны ў тым, што ты можаш даваць, ты і каманда, так? Таму што ясна, што ты не адзін рабіў гэтыя сюжэты. А што ты не можаш даваць? Быў хтосьці, хто вас кантраляваў, хто кантраляваў месаджы, наратывы? А ўсё змянялася, ведаеш? Раскажы, як гэта мянялася. Так, у 14-м годзе, калі я пачаў так стала працаваць у Пуле, увогуле не было ніякіх мэтаў, ніхто не казаў, што трэба зрабіць тое. То бок ты прыязджаў і такі робіш так па факту. Вось я памятаю мои першыя сюжэты. Ты такі, Лукашенко сказаў тое, ён абмеркаваў тое, ён сказаў тое. Ты адкрываеш Тутбай, і яны робяць тое самае. Лукашенко сказаў тое, да і зараз, калі штосьці адкрыць з тых СМІ, што працуюць уже цяпер за мяжой, ён галоўны ньюсмейкер. Лукашенко сказаў так, Лукашенко сказаў так. Я памятаю першыя сюжэты, мы не казалі імя, мы казалі Лукашенко. Мы казалі Лукашенко сказаў тое. Не называлі яго прэзідэнтам? Александр, Лукашенко сёння заявіў тое, Лукашенко сказаў тое, Лукашенко сказаў тое, ён тое. І я памятаю нейкі пэўны момант і гэта даволі доўга было. Мы ставілі прэзідэнцкія сюжэты другімі, трэцімі ў эфіры. Я памятаю гэтыя планёркі, калі яго не трэба ставіць на першае месца. Не трэба ставіць сюжэт, каб ён быў першы. Бо людзі стаміліся. Бо нават для яго будзе лепш, каб ён быў на трэцім, каб гэта было так, натуральна, вось ён зрабіў, яны былі невялічкія, не было такіх, як казалі, палатно на 10-15 хвілін, гэта былі невялічкія, 3 хвілінкі, 4, 2, калі адна, гэта былі невялічкія, то бок на БТ паказвалі усе навіны, і Лукашенко, ён ад пачатку і да канца ён размаўляе, то гэта былі невялічкія сюжэты. І я памятаю, нават у пэўны момант нам хтосьці патэліў, ці Пяткевіч, ці хто быў у той момант, ён кажа, слухайце, а чаму вы так называеце прэзідэнт, все-таки Лукашенко нават не кажыце хаця б Александр, навошта вось так працавалі, ось, я так па-журналістку, ось, і ты робіш так, няма ніякага такога ведаеш, з прыдыхам, ось, і не было такога, што вы павінны зрабіць тое, расказаць пра пэўныя рэчы. І нейкага начальніка, хто ўсё гэта кантралюе, зацвярджае, такога не было тады. Самі сабе начальнікі. Там была нейкая прэс-служба, але гэта был такая арганізацыйная момант, то бок прыехаць, прыедзьце туды, там будзе адбывацца тое, прыедзьце туды, будзе тое. І ўсё, не было такога, што ты павінен рабіць, вось табе кажуць, якую тэму, як ты.
Я мог выкруціць нават гэта яго там нараду нейкую у іншы бок увогуле. У іншы бок там паказаць вось гэты момант. Нават у прэзідэнцкіх сюжэтах можна было нейкую праблематыку паказаць людзей, там знайсці нейкага героя і паказаць вось у яго такія праблемы, напрыклад. Там увогуле вось так выкруціць. І паступова у 15-м там, да, годзе там прыйшла Эйсмонт і там пачаў змяняцца гэты так наратыў там паступова, то бок я памятаю першы раз, калі яна там падыходзіла на нас пасля нейкай там нарады і казала там БТ яна там загадвала там штосьці, а АНТ яна казала, што ну я разумею, што у нас тут АНТ гэта асобная дзяржава, але мне просто такая у вас там ну такая як хочу папрасіць, каб вось там просто адлюстравалі вось гэты момант, там просто там вось там прэзідэнт прасіў, і я вас прашу, каб вы вось адлюстравалі. Вось такі быў вялікі ланцужок, што нават не было вось такога, што вось вы павінны вось так. Але паступова, калі яна атрымала магчымасць уладу, то гэта паступова пачало вось так, там трэба вось так, там нават там нейкія там радкі, там трэба вось тое сказаць. Як журналісцкія падводкі, так, ацэнкі. Так, гэта абурала, бо я так разумею, як і кіраўнік, калі я там працаваў, ты павінен ведаць мэту, у цябе ёсць мэта нейкая, а як ты там гэта робіш, гэта ўжо твае справы. А тут яна там пачынае расказваць, як гэта рабіць, як да гэтага прыйсці, там нейкія там словы, там, і ты разумееш, што, напрыклад, ты не згодны. Ты там пачынаеш рабіць неяк там інакш, там, ну не робіш так. Прылятала табе па шапцы, былі залёты? Ну, разумееш, Лукашенко, ён глядзеў усе навіны, ён глядзеў на ўсіх тэлеканалах. Сур'ёзна? Так. І потым ёй казаў там, вось там дрэнна зрабілі, вось на СТВ там дрэнна зрабілі. Што ты там мяне кепска знялі, кепска паказалі. Так, то бок вось там незадаволены. І АНТ амаль ніколі не было такіх выпадкаў, каб сказаў ён там, што вось там мне не падабалася. Мне там не падабалася. Бо, ведаеш, можа быць, вось гэта такая паветра, вось гэтая такая дэмакратычнасць, вось гэты вялікі ланцужок, які даваўся АНТ, можа ён даваў такую павагу, што бо гэта не такія вось там робяць там што скажаш, а вось робіць неяк так, ну, крыху незалежна, крыху са сваім поглядам, могуць дазволіць сябе, ну, як там расійскія СМІ, могуць дазволіць сабе там вось так сказаць, там, ну, не абражаць там яшчэ штосьці. Дарэчы, ты ведаеш, як рэагавалі, ну, можа быць, Эйсмонт, іншае атачэнне Лукашэнкі, можа быць, твае калегі, ты сам, на вось гэтыя рэпартажы Калеснікава з «Камерсанта» расійскія, так? Супер саркастычныя, дзе Лукашэнку прыніжаюць там як толькі можна. Ну, это яго таксама нервавала, я памятаю гэтыя гісторыі, там, калі ён там штосьці рабіў. Ну, тады насамрэч жа быў такі з Расіі самы цяжкі перыяд. Самы такая канфрантацыя, нават калі яны там сустракаліся з Пуцінам. Там, ну, так вось гэтыя іскры ішлі там заўжды. І расійскія СМІ таксама працавалі вось у гэты бок, яны ведалі вось гэтыя адносіны Пуціна, яны ведалі вось што так між імі вось так іскрыць. І для мяне гэта быў такі непрыхаваны вораг. І калі мы кажам там Калеснікаў рабіў свой бок, то давайте узгадаем, што рабіў я, што мог сабе дазволіць. Калі я там рабіў сюжэты там пра Медведзева, там мог дазволіць, калі я кпіў з яго, калі там пачаліся вось гэтыя, калі Расія хацела нажэрці, памятаеце, калі Медведзеў там прыязджаў у Бярэсці і казаў, там адна валюта ў нас павінна быць, там тое, сёе, там ён ужо там пачаў даваць загады, калі Бабіча там даслалі да Беларусі. Я заўжды, я ў кожны свой сюжэт я казаў, што Беларусь гэта незалежная краіна, Расія павінна там запомніць, што гэта незалежная краіна. Там і пра Медведзева там я там, ну, там дазваляў, і ўсе гэтыя расійскія СМІ пісалі пра мяне, што я там русафоб, нацыяналіст, нацыст, гэты Семченко, гэта такі нацыяналіст беларускі, гэта вось такі рэестравы, там, ён там заўжды супраць Расіі, ён убівае кліне, ён там усё гэта такі жорсткі нацыяналіст, там, я для іх быў вораг заўжды там. А як гэта тваімі калегамі ўспрымалася? А ўсе ведалі, што я такі, ну, то бок. Гэта ўхвалялася тады, я правільна разумею? Гэта не забаранялася, гэта прымалася. І гэта нават так ставілася, што калі хтосьці прыхадзіў на канал, все казалі, вось Змітрый яго там, ён там увогуле за пагоню, там, ён там нацыяналістам. То бок цікавы момант быў, калі прыйшоў Маркаў на канал, калі у выніку Кіселя звольнілі, і было знаёмства першае, і мы сядзелі там за круглым сталом,
Ён кажа: ось Дмітрый, там мне павага, я вось там глядзеў вашы сюжэты, там я вось заочна мы тут знакомы з вами. Можа вось дырэктар дырэкцыі там скажа, што вось то я не ведаю пра Дмітрая. Кажу: ну Дмітрый нацыяналіст. Кажа: як у сэнсе? Кажу: ну прамым. Ён вось там, хай хоць ведаеш прамым такім слове нацыяналіст. Ну я не ведаю, я не прамым слове, я за беларускасць, я за нацыянальную дзяржаву, але ведаеш, для мяне габрэй, напрыклад, так, які там там ці хто заўгодна, там той жа расеец, там як там Мулявін, там, напрыклад, так, які за беларушчыну, які адстойвае беларушчыну, які прымае нашу ментальнасць, культуру, гісторыю. Для мяне ён такі ж беларус. То бок у мяне няма там па крыві нейкага пытання, што бок ты там чысціна крові, там беларусы, там увогуле. Для мяне беларускасць гэта, ну, як вера, гэта як вось, гэта такая каштоўнасць маральная перадусім. Таму я ім казаў, што у мяне ёсць мяжа, за якую я не перайду, што вось так, у мяне гэта і сімвалы, і ўсё астатняе. І успрымалася добра, то бок калі там, напрыклад, з Расіяй там чарговая вайна, усе казалі: Дзіма, твой час. Зорны час. Твой зорны час, з Расіяй вайна. У 19 годзе, калі Расія пачала прымушаць там падпісаць карты інтэграцыйныя, для мяне гэта быў такі момант гістарычны. І мне здавалася, што я раблю правільна, што я знаходжуся зараз у гэтым прэзідэнцкім пуле. 19 год, яны прымушаюць, ён не пагаджаецца. Падпісвайце. Не. Наднацыянальныя там нейкія органы, там адзіная там валюта, ну, расійскі рубель. Яны пачынаюць ціснуць вельмі моцна, там ваенныя базы, у Бабруйску там і гэтак далей. І ён не дае ім нічога. Ён не дае ім нічога. Мы прыязджаем у Сочы, я стаю з гэтым мікрафонам і кажу: суверэнітэт не прадаецца, незалежнасць не прадаецца. Вось гістарычны перыяд такі, все, трэба Расіі уявіць і запомніць, што Беларусь незалежная краіна. І я стаяў у гэтым Сочы, ну, то бок там гара такая, я памятаю момант. Я стаю з гэтым мікрафонам, і мне не сорамна. І я з рэпартажа ў рэпартаж кажу, што суверэнітэт не будзе праданы. Ніякая там 31-я карта, там 21-я, 50-я, якая заўгодна, не будзе праданы. Я быў на гэтых перамовах, калі там рэзідэнцыя Пуціна, калі там яны сустракаліся, я сядзеў там, глядзеў на гэтыя перамовы і думаў: не дай Бог толькі, ну не дай Бог. Калі ён здаў там штосьці, і ў той момант я б мог сысці. Памятаеце, у 19 годзе пратэст, калі там людзі выйшлі абараняць незалежнасць, калі мы паехалі вось у Сочы размаўляць пра гэтыя карты. 500 чалавек выйшла абараняць незалежнасць Беларусі. 500 чалавек. 500 чалавек з 9,5 мільёнаў. 500 чалавек з журналістамі, там з міліцыянтамі, з агентамі. 500 чалавек, якія выйшлі. Ніхто не перашкаджаў у той момант. То бок трэба была карцінка, паказаць Пуціну, хоць, ну, паглядзі, там пратэсты, што ты хочаш, там, каб у нас там рэвалюцыя адбылася, паглядзі, людзі супраць, што ты 500 чалавек тады выйшла. І я зразумеў, што я вось у гэты гістарычны момант я раблю правільна. Што вось тут я абараняю Беларусь і не даю жэрці. І нават я памятаю, што Лукашенко казаў нейкія словы ў абарону суверэнітэта, і гэта былі мае словы. То бок, калі ты там робіш як журналіст сюжэт, ты пэўныя там словазлучэнні там выкарыстоўваеш. І ён казаў маімі словамі. Я памятаю гэты момант. Я думаю, што вось ён таксама бачыць, што я раблю, і таксама чапляе нейкія рэчы. То бок там, разумееш, гэта былі такія кропелькі, якія таксама, як нам здавалася, і яго змяняюць у пэўны момант. Калі ён пра ВКЛ пачаў казаць, калі яму там пачалі пісаць у прамовы там пра ВКЛ, што гэта наша гістарычная дзяржава, што гэта мы, і там герб пагоня там і гэтак далей. То бок там каля ОНТ стаялі машыны, на якім былі гэтыя і пагоня, і БЧБ сцягі, нікаму гэта не замінала. І 100 лет БНР, і 19 год, калі Міхалок даваў канцэрт у Мінск-арэне, і дзе былі таксама сцягі з пагоні, БЧБ сцягамі, і міліцыянты нікаго не чапалі за гэтыя сцягі. Паглядзіце, 19 год, паглядзіце гэты канцэрт, калі там вось гэта пахаванне Каліноўскага, калі прыязджае віцэ-прэм'ер беларускі на гэтае пахаванне. Чалавека, які змагаўся з Расіяй, ваяваў за незалежнасць Беларусі. І Беларусь вось на ўзроўні гэта падтрымлівае.
Нацбанк выдае там монету бітвы пад Оршай, дзе ваявалі з Расіяй нашы продкі. І гэта выходзіць монета ў Беларусі. І вось гэтыя цагліначкі, яны ўкладаюцца ў гэты нацыянальны падмурак, які будуецца паволі. Але ж, разумееш, у той момант у сістэме, то там у адміністрацыі былі размовы, дыскусіі пра тое, каб трэба пагоне надаць вышэйшы статус яшчэ. Ён жа атрымаў там гістарычнай каштоўнасці, Саўмін зрабіў. І былі перам, што зрабіць з пагоняй, каб вось пагоню, вось што яшчэ. І абмяркоўвалі, што можна, як можна выкарыстаць гэту нацыянальную сімволіку, гістарычную сімволіку нашу, насамрэч каштоўнасць, што можна з ёй зрабіць. І нават калі на судзе ўжо, калі мяне судзілі, у мяне быў там торт, які мне там падаравалі ў 2020 годзе. Я яго выклаў у інстаграме, і пракурор кажа там: а вось у вас там торт з пагоняй. Я кажу: і што? Яна кажа: ну, то бок, калі вы апублікавалі, я кажу: ну, быў дзень нараджэння, мне падаравалі, то бок вам падабаецца пагоня? Я кажу: як яна не можа падабацца? Я ёй ганаруся. Гэта наш герб. Я ніколі ад яго не адмоўлюся. Гэта было на судзе. Канешне, на судзе там Белта не напіша пра такое, але я так сказаў. І ўсе гэта памятаюць, хто быў там, мае сябры родныя. Ведаеш, гэты раскол вось такіх рускаміраўцаў умоўных у СМІ таксама, ён жа быў заўжды. І там былі людзі, якія вось там такія былі, ну, насамрэч рускаміраўцы. Для мяне яны былі як там ворагі беларускасці, якія глядзелі на Расію, глядзелі на Крэмль, глядзелі на Маскву, чакалі моманту, калі можна вось, ну, ўсё, перайсці пад новага гаспадара. Разумееш, калі там, напрыклад, мы сядзелі ў быў такі момант, Палац Незалежнасці, ідзе нейкая нарада ў Лукашэнкі, мы чакаем і сядзім у гэтым Крывашею, ён там праўладны саюз журналістаў узначальвае, у якім я ніколі не быў. І ён там, ідзе, там быў такі канал, які рэтрансляцыя была ў Беларусі, Бел Бизнес Channel, РБК расійскі, там толькі замянялі рэкламу сацыяльную, ставілі нейкую. І там ідзе якраз пра Каліноўскага, там, што выбітны беларускі дзеяч, там. І на Беларусі, на АНТ выходзілі праграмы, у якіх там узгадвалі яго, там казалі, там, што каго любіш, люблю Беларусь, то ўзаемна, гэты пароль паўстанцаў, то ўсё гэта паказвалі на АНТ, то бок я рабіў сюжэты пра БНР, там, то там, ну, пра статут ВКЛ, што ён там, гэта наша гісторыя, гэта напісана на старабеларускай мове, што ось рабіў гэта ўсе карані. Шмат сюжэтаў рабіў вось такіх нацыянальных. Зараз цяжка уявіць, каб гэта вот маглі паказаць па дзяржаўным тэлебачанні. І вось мы з ім там сядзім, ён там: што гэтага паляка паказваюць там? Я говорю: што ты там мелеш там, ну, там ватнік там, а ён там гэтага Салаўёва там глядзіць там, господі. Ну, гэта... І былі журналісты, якія казалі там пра яго, што вось ватнік там, рускаміравец там, гэта да ўсіх гэтых падзеяў яшчэ там вось, яшчэ не было там вайны, уявіце, гэта там 18-19 год, вось там, і мы там гэта, і мы з ім спрачаемся, там, я абараняю гэту гістарычнасць беларускую, ён там за беларускасць, ён там вось там ты там увогуле такі там сякі там нацыяналіст, там ты увогуле не уваходзіш у гэты праўладны саюз журналістаў, я кажу, і ніколі. Асабліва, што ты яго ўзначальваеш. Я скажу Маркаву, і ён цябе прымусіў уступіць у гэты саюз журналістаў. Я кажу, не. Калі ты думаеш, што я трымаюся тут, напрыклад, за гэтую сваё крэсла, там, за там, што я там вось малюся там на яго, то я магу сысці заўтра. Я не баюся гэтага, я магу заўтра сысці. Для мяне вось тут мой гонар уласны, мае прынцыпы, яны вышэй за гэту там пасаду і працу і ўсё астатняе. Сябры, калі ласка, падтрымайце наш выпуск лайкам, калі ёсць такая магчымасць, каб больш беларусаў заўважылі наша інтэрв'ю на платформе. Дзякую вам вялікі за гэтую падтрымку. Ты быў топавым рэпарцёрам АНТ, перш чым перайшоў, як бы стала працаваць у пул. Наколькі табе паднялі заробак, так? Таму што ты сам казаў, што пул гэта ўжо як бы топ-вяршыня. Звычайна
насамрэч там давалі больш заробак, калі ты прыходзіў пул, журналісты, аператары, там відэаінжынеры, якія працавалі, то бок там ну штосьці было надбаўка. Але у мяне не было такого росту, бо я ўжо рабіў цікавыя рэчы, мне ўжо я вёў сваю праграму уласную меў там і рабіў там сюжэты такі рэйтынгавыя, і мне ўжо была высокая зарплата. Яна не павялічылася. Я не памятаю моманта, каб я вось там зарабляў столькі. Калі прыйшоў на НТ, там зарабляў не так много, там было, ну не так много гэта адносна, то бок гэта было там можа 800 нейкіх долараў там на 2009 год. І потым там вышэй. Ну то бок я і да пула я атрымліваў там штосьці $1500 дзесьці так. Там 1500, можа 1600 долараў у эквіваленце. Калі там вакол гэтых 500 краінаў ўсё хадзіла, там то атрымлівалі, то не атрымлівалі, то зноў 500, то зноў 500, то гэта былі вялікія грошы, ну то бок там у 3 разы болей, чым атрымлівае, ну то бок там сярэдні. І нейкай звышнадбаўкі не было пасля таго, як ты стаў працаваць у поле? Я не памятаю, каб быў момант, вось у мяне была такая даволі добрая зарплата, і яна і захавалася. То бок я ж не адразу там пачаў працаваць толькі на пул. Там. Ну, паступова я там браў нейкія сюжэты, якія мне былі цікавыя. Там, напрыклад, нейкая тэма, і мне казалася, можна падняць вось гэтую праблему. Там я браў паступова. Там. І ў пэўны момант ужо там большасць сюжэтаў былі ўжо накіраваны ў гэты бок, калі там пайшло ўсё гэта. То бок у мяне не было такого, што вось я там працаваў мала, я прыйшоў там з-за таго, што я буду зарабляць болей. Там я прыйшоў за грошамі. Не, я не прыйшоў за грашыма. Ёсць такі ўстойлівы выраз: я хачу жыць у той краіне, якую паказваюць па тэлевізары. Вось што ты адказваў людзям, калі працаваў на АНТ на гэтае пытанне? АНТ, вось гэтае, то бок гэта быў калектыў, які трымаўся, нават калі змянілі нам кіраўніцтва, мы не выбіралі кіраўніцтва. Яно прыйшло з БТ, і зразумела, з нас пачалі рабіць БТ. Але гэты працэс быў паступовы, і зрабіць за НТ БТ хутка не атрымалася. Гэта была барацьба, гэта была сапраўдная вайна, гэта было адстойванне там кожнага радка, кожнага сюжэта. Гэта там выходзіла тое, што не павінна было выходзіць. Гэта была барацьба з гэтым кіраўніцтвам, там звальняліся з пасад там кіраўнікі, яны паціху сыходзілі. І вось гэтая барацьба, яна працягвалася, і Маркаў, ён добры менеджер, ён як так, ведаеш, як такі чыноўнік, ён там што датычылася там наладзіць працу, там абсталявання, там яшчэ штосьці там, то ён працаваў, але што датычылася вось гэтай такой умоўнай дэмакратыі на АНТ, вось гэта была такая цяжкая упартая барацьба. Ён разумеў, што гэта нельга рабіць з наскока, бо людзі пачнуць звальняцца. Гэта цяжка было з пулам. Гэта была, ну, пару прыкладаў я прывяду. У Магілёве пагібае гэты даішнік, такая дзіўная, цікавая, громкая гісторыя, там без штаноў, там так, яго знайшлі. Там. Нехта пісала пра гэтую гісторыю. Так, ён на гэтым зрабіў канал Тэлеграм насамрэч. І яго знаходзіць, там ён там застрэлены са свайго пісталета уласнага табельнага, і там дзіўная гісторыя, там ён напісаў там паведамленне, ну усе памятаюць, напэўна, так, ну калі не памятаюць, нагадаю, там ён напісаў паведамленне там СМС, што там мяне там нейкія цыгане скралі, можа не ён, там прыходзіць з яго тэлефона. І у выніку ён забіты, кастрышча, там спалены яго штаны, ён там без штаноў, звязаны, з уласнага табельнага пісталета забіты, дзіўная гісторыя. Адправілі карэспандэнта АНТ, ён паехаў. Здымаў гэта ўсё як ёсць, ну па факту, як там добрасумленная журналісцкая праца. Вось ведаем тое. Яго пахаванне, там страляюць, там як герою яго, там вось ён там загінуў пры выкананні абавязкаў. Гэта нядзеля, і ў гэты дзень выходзяць контуры. Ён робіць гэты сюжэт. І прыходзіць з адміністрацыі забарона, што вось гэты сюжэт не павінен быць у эфіры. Маркаў кажа, ну ён не павінен быць у эфіры, у мяне вось такі загад. А мы кажам, а мы вось звыкліся да таго, што мы можам і не выконваць такія загады. І ён кажа, ну як так? От вось так. І вось ідзе гэта барацьба на прынцып. Мы хацім, каб гэты сюжэт выйшаў. Ён паддаецца. Ён не хоча з калектывамі, ён толькі прыйшоў, ён не хоча з калектывам гэтага канфлікта, і гэты сюжэт выходзіць у эфір у контурах. Яшчэ раніцай ён ўжо паўтараецца ў гэтым эфіры,
І афіцыйна аб'явілі, што ён сам сябе забіў, што гэта самагубства. Ужо афіцыйная версія, што гэта самагубства, а сюжэт яшчэ круціцца ў эфіры АНТ. Вось. І гэта быў такі пераломны момант, на яго наехалі, ён там атрымаў шмат розных словаў у свой адрес, і ён кажа, вось вы мяне падставілі, мы лічым, мы зрабілі правільна. Ці, напрыклад, ён там пытаецца кагосьці прывесці ў пул, прыходзіць дзяўчына з СТВ і кажа, што там, вось я хачу у вас працаваць. І ён ёй кажа, ну то добра, будзеш у нас працаваць. І ён ставіць перад фактам, ён кажа, вось яна будзе працаваць у вас у пуле. А мы кажам, яна працаваць у нашым пуле не будзе. Ён кажа, што? Ну што слышалі? І ён кажа, ну як так? А мы лічым, што яна таксічная, яна непрафесійная, яна нам не патрэбная. Хоць нам патрэбныя людзі, патрэбныя журналісты, але лічым, што гэты чалавек нягодны. Тым больш, што яна не прыйшла да нас, яна не размаўляла з намі, яна прыйшла да вас. Вы ёй прапанавалі гэтую працу, яна не размаўляла з намі. Ну вы працуйце з ёй. Вось такі канфлікт. І ён глядзіць на нас і разумее, што ваяваць з пулам, ну, гэта цяжкая справа, бо невядома, хто застанецца ў выніку, ён ці пул. Можа, і ён не застанецца, а пул застанецца. Ён адступіў. Так. Гэтая дзяўчына, яна пайшла, там яна ўжо кіраўніцтву свайму сказала, што то бок усё, пока, я сыходжу, давай там, вы там заставайцеся, там гарыце ў пекле. Там напісала заяву, там все прыходзіць, а ён ёй кажа, ты ведаеш, не атрымалася цябе ўзяць. І яна уражана, яна як, ну вы ж абяцалі. Яна кажа, ну вось так. Яна пайшла абратна, плакаць, прасіцца. Зразумела, гэта дзяўчына ў 20-м годзе нікуды не сышла. Яна там у вопратцы пула першага там будзе цікава, ці што ёй там было напісана, не памятаю, там працавала далей. І працуе зараз, ось, але ну, былі такія моманты. Давай з тобой вернемся ў 20-й год і часы ковіду. Раскажы, як ты сёння сябе ацэньваеш? Наколькі сумленна, праўдзіва ты асвятляў тэму ковіду? Праблема была такая страшэнная, то бок Лукашенко кажа, што яго няма, маёй падначалены ў пэўны момант. Ён кажа, што ты бачыш яго, гэты ковід? Не, ну я не бачу яго там. І гэта абсурд, і гэта пайшло ў эфір. І было сорамна абсолютна ўсім. І я баюся уявіць... Мне было таксама сорамна. Я баюся уявіць, што думалі людзі, у якіх сваякі памерлі. А у цябе па тэлебачанні стаіць, свеціцца радасны фэйс, які расказвае, што ковіда ў Беларусі няма. Беларусь у космосе. Гэта было вельмі жудасна. І таксама і для мяне, калі я гэта ўбачыў. Я пачаў рабіць пра ковід, ну калі толькі ён пачаўся яшчэ, калі яшчэ не было афіцыйных памерлых, то бок толькі з'явіўся ковід. Яшчэ ён быў там у Італіі, там, і мы разбіраліся, што гэта за хвароба. Давайте разбярэмся, што гэта ўвогуле яна сябе ўяўляе. Не было ніякіх дадзенаў, там штосьці мы там апіраліся на Сусветную арганізацыю аховы здароўя, там нейкія лічбы пайшлі. Потым пайшлі памерлыя. І ну, гэта былі абразлівыя адносіны, то бок мяне гэта трагерыла вельмі. Калі ён казаў, там, што ты там тоўсты, ты памёр сам, там, ты там слабы, ты там сам вінаваты, што там памёр, трагерыла увесь калектыў. Аб гэтым казалі рэдактары, там, казалі, ну, увесь калектыў гэта абмяркоўваў. Чаму нельга было гэта выразаць, не ставіць у эфір? Ну, ясна, это вас абражае, это будзе гледачоў абражаць. Гэта трэба даваць. Гэта быў пасыл адтуль, што гэта... Калі штосьці выразалі, так, калі, напрыклад, я мог выразаць, што там Ілон Маск яму падарыў гэту Тэслу, то гэта я мог выразаць, услоўна, там, і ці мы маглі там супольна паглядзець, там, што, ну, што гэта за бздура, трэба выразаць, там, напрыклад. І то гэты момант, калі гэта трэба было даваць, гэта было патрабаванне, што вось трэба даваць. І гэта ішло ў эфір. Калі вяртацца да падзеяў гэтых, то... Думаю, што ну, тое, што з гэтага ўжо моманта, вот, а сёння, калі я там шмат ведаю, там і гэтыя лічбы, і тое, што там чытаў пасля, там схаваныя нейкія там дадзеныя, то як я лічу зараз, то трэба было ўводзіць каранцін. Каранцін у плане толькі удалённай працы, так, выдалены. То бок там школы,
універсітэты. Мне здаецца, гэта трэба было рабіць. Но мы сёння ведаем, што ў Беларусі залішняя смяротнасць склала 90 000 чалавек. Афіцыйна уладамі Беларусі было паведамлена пра 7 000. То бок 80 000 чалавек яны проста спісалі. Спісалі, нібыта іх ніколі не жыло ў Беларусі. То бок гэта правал гэтай палітыкі. То бок такіх лічбаў няма ні ў воднай суседняй краіне. Калі даведаліся пра гэты лічбы, гэта ж ужо было там 22 год, здаецца, калі там пра пенсіянераў ці нейкія лічбы былі, і калі стала вядома. Гэтыя лічбы сталі вядомыя ў 25-м годзе. У 25-м Толькі ў 25-м годзе, дзякуючы кіберпартызанам. Так, я нават дагэтуль не ведаю там гэтых лічбаў. Тэма была балючая. Казалі, трэба рабіць штосьці пра яе. І трэба было выказвацца. Я памятаю, што я выказаў спачуванне родным. То бок, памятаеце, што Міністэрства аховы здароўя нават не казала, што там мы спачуваем родных, і гэта таксама ўсіх трагерыла, што як так людзі паміраюць. Менавіта людзі хацелі чалавечага стаўлення. Я памятаю, што я казаў, што людзі паміраюць, што гэта праўда. Давайце разбірацца з гэтымі лічбамі. І я апеляваў да лічбаў Міністэрства аховы здароўя ў той момант. Гэта быў май, там красавік, май, здаецца, 20-го года. Апеляваў да гэтых лічбаў Міністэрства аховы здароўя. Калі пачалі ўзнікаць пытанні, нейкія састыкоўкі, штосьці пачаліся хаваць, то я гэту тэму кінуў. То бок я пра каранавірус ужо не рабіў нічога. Я не выключаю, што я там карыстаўся лічбамі Міністэрства здароўя, і атрымліваецца, што і я, выходзіць, што хлусіў, там, можа, пра колькасць там захварэўшых на той момант, але іншых лічбаў не было. То бок прыходзілася даваць у эфір тое, што давала Міністэрства аховы здароўя. Але я памятаю, што маі спачуванні гэтым людзям, і як мяне таксама гэта трагерыла моцна, насамрэч, бо гэта ўсяго грамадства гэта балела. Я лічу, гэта была такая страшэнная памылка. Не ў тым, што рабілі, бо ведаеш, калі там падлічваць, я не чытаў нейкую там эканамічную гэту гісторыю, то бок там Украіна, там Расія, яны ўводзілі лакдауны там на прадпрыемствах, і ў выніку яны там страцілі шмат грошаў, там па эканомікі быў удар, і калі б гэтыя грошы пайшлі там на... у Расіі там было лепш, там так, у них грошай хапала, але такія краіны не вельмі багатыя, як Беларусь, калі яны рабілі гэты лакдаун, то потым памірала таксама значна больш людзей, бо Міністэрства аховы не атрымлівала грошы, і яно не магло потым па іншых хваробах там аказаць нейкую дапамогу. Але зараз трэба прызнаць, што і я, калі я там выкарыстоўваў гэтыя лічбы Міністэрства аховы здароўя, я таксама сваю руку прыклаў да таго, напэўна, да гэтай хлусні. І гэта трэба казаць. І калі вяртацца, то больно за гэта, насамрэч. То бок у той момант, калі ты сядзіш і думаеш, так, трэба зрабіць пра гэты каранавірус. Давай так, па факце, што мы маем? Мы маем гэтыя лічбы, мы маем тое. Я ніколі не казаў, што там яго няма, гэтага каранавіруса. Як сам Лукашенко дазваляў, што трэба козачкі, там, баня, водка, там, і гэта ўсё там гумар. Я пра такія вещы не казаў і не ставіў у эфір сваёй праграмы, якую рабіў. Ты ставіў пад сумнеў інфармацыю о незалежных СМІ. А мы акурат тады алармавалі, таму што мы разумелі, што дзяржава не выконвае сваю функцыю, якую павінна рабіць. Паведаміць людзям пра рызыкі, нават не ўводзіць лакдаун, але проста сказаць людзям, што гэтыя рызыкі ёсць, калі вы можаце заставацца дома, застаньцеся дома, а не там заахвочваць хадзіць на ваенны парад ці ў царкву. Таму што это скапленне людзей, у якіх распаўсюджваецца інфекцыя. Так, ты маеш рацыю. Так, трэба было рабіць інакш. Калі ты прыняў рашэнне звольніцца з тэлеканала? Гэта было вельмі цяжкае рашэнне. Падавалася, быццам я такі працаваў у прэзідэнцкім пулі, тут празрэў там, і ў жніўні 20-го я звольніўся. Не. Усё гэта было вядома і кіраўніцтву, і ўсім журналістам, якія працавалі, ўсім мае адносіны да таго, што адбывалася. У чэрвені пачаліся гэтыя нарады там з кіраўніцтвам, калі я казаў наўпрост у вочы тое, што думаю. Калі пачалася справа гэтая Белгазпрамбанка, нарада з пулам, я кажу, што вы робіце? Навошта вы
робіце гэтыя правакацыі з людзьмі, то бок вы самі правакуеце людзей да дзеянняў. Навошта гэта рабіць? Зараз трэба яднацца, мы з Расіяй ваюем. Нам адрэжуць захад. Навошта вось там гэтую Еву там расказваць пра гэту карціну, што там Бабарыка хацеў скрасць. Ну гэта лухта. Арыштоўваць, так? Гэта лухта, кажу. Навошта гэта рабіць? Гэта вот і пол, там усё кіраўніцтва канала сядзіць. Я кажу, ну навошта вы гэта робіце? Навошта вы нам гэты сорам даеце? Ну нам сорамна. Ён кажа, ну Тіма, ты ж гэта не робіш. Я кажу, так іншыя робяць. І я на гэтым канале працую. Выходзіць там мой сюжэт. І ў гэтым же выпуску там кажуць пра гэта. Ніхто не будзе разбірацца, што ты казаў і што казаў там іншы журналіст. Усе будуць казаць, ты працуеш там з імі, гэта ты лайно. Я кажу, навошта гэта, ну, хлусню гэту даваць відавочную пра гэтую Еву, там, пра ўсё гэта. Ну, нам сорамна. Ну, была такая моцная спрэчка, яны там, ты вось там, трэба там выконваць загады. Я кажу, што вы робіце? Вы не бачыце, што гэта адбываецца. Гэта было не раз і не два, гэта было на кожнай гэтай нарадзе. Сядзім вось стол, вось там Маркаў сядзіць, там яго там намеснік Бачкоў, там я, кіраўніцтва ўсё дырэкцыі сядзіць там, напрыклад. Яны ўсе гэта памятаюць, кожны з іх павінен ведаць, што я казаў. Я кажу, будуць пратэсты, нас адрэжуць ад захада, мы апынемся под Расіяй. Дмитрий, не нагнетайте, ничего этого не будет. Я кажу, да гэта будзе вось праз 1,5-2 месяца гэта ўсё будзе, вы гэта ўсё убачыце. Даслоўна я так казаў. І нас адрэжуць. Вось, Дмитрий, чаму вы ўвогуле працуеце ў пуле? Я кажу, я не хаваў ніколі. Я у пуле працую толькі потому, што Лукашенко не дае жэрці нас Расіі. Толькі потому. У мяне няма ніякіх там, я не малюся на яго. Я ўсё разумею, што адбываецца. У мяне ніколі не было там ружовых акуляраў. Ён не дае нас жэрці, але мы ляжам пад Расію. Дмитрий, што ты расказваеш? Нічога гэтага не будзе, што ты нагнетаеш? Я кажу, ну не трэба хлусіць, трэба размаўляць з людзьмі. Трэба вось ісці да іх, трэба гэтую пару спускаць, трэба штосьці абяцаць, трэба ну штосьці рабіць. Давайте гэту кансалідацыю штосьці зробім, давайте людзям дадзім выказацца, давайте штосьці паабяцаем. Давайте зробім вось гэтыя дарожныя карты так званыя, вось такую вось, што там будзе, як далей. Там ён тады ж казаў пра тое, што рэформу ён хоча канстытуцыі зрабіць, што ён там неяк там сыдзе, што і там уже трэба, там вось былі такія размовы, што трэба там таксама даваць дарогу маладым, там вось гэты момант. І я кажу, трэба ўжо анансаваць, што вось будзе нейкі рэферэндум, напрыклад, і ён сыдзе, напрыклад, і трэба ўжо там размаўляць аб тым, што будзе вось так і так і так, каб гэту пару спусціць, каб заставіць. Мы ляжам пад Расію. Трэба штосьці рабіць. Я так разумею, што цябе не пачулі. Яны чуюць гэтае. Я збіраў нарады з Пулам разам. Там яны казалі, пулаўцы АНТ казалі Маркаву, што мы хацім жыць у гэтай краіне і пасля жніўня 2020 года. Мы не хацім, каб нам было сорамна. Яны усе казалі, то есть я казаў, яны такія, а вы? Так, усе казалі, ківалі галовамі. Што Маркаў казаў на гэта? Так. Вы мяне падстаўлялі ўжо шмат разоў. Я не хачу падстаўляцца. Я ўжо і так і вораг народа. Каму я там буду казаць? Я не хачу ні з кім размаўляць. Што вы на мяне насілі? Кажа, ты мне ставіш у віну, што я не маю доступ к телу, я не магу з ім паразмаўляць, я не магу яго там у чымсьці. Кажу, трэба размаўляць разам, збірацца усім. Давайте ў адміністрацыі збярэмся. Давайте збярэм гэту нараду. Давайте да яго. Давайте з ім паразмаўляем. Давайте штосьці данясем да яго. Вось адзіны момант толькі за ўсё лета было, калі ён сустрэўся з праціўнікамі будаўніцтва гэтага акумулятарнага завода ў Бярэсце, калі ён пачаў з імі размаўляць. Адзіны светлы момант, калі пачалі размаўляць з людзьмі. Людзей ніхто не хацеў слухаць. Людзей буквально, людзей літаральна выціскалі на вуліцу. Вось гэта адбывалася. Я кажу, вы ж людзей выціскаеце, вы ж іх злуеце. Вы ж робіце ўсё, каб яны выйшлі. Я расказваю даслоўна, што я казаў ім. Не трэба зараз рабіць вось такія твары і там типа, ой, які сюрпрыз, што ён там звольніўся. Гэта быў чэрвень, гэта быў ліпень, калі я гэта казаў. Дмітрый, не трэба нагнетаць, не трэба. Ведаеце, Бачкоў кажа, намеснік Маркаў, ён кажа, вы не павінны думаць, вы павінны выконваць загады. Я кажу, навошта мы тады ўвогуле тут? Набярыце каго заўгодна з вуліцы, хай яны выконваюць вашы загады. І журналісты пачалі адмаўляцца рабіць сюжэты. Я памятаю, як мяне прымушалі зрабіць пра Белгазпромбанк. Это быў адзін. Зрабі праграму, там антыфейк пра Белгазпромбанк.
мне тэлефануюць, я там кудысьці еду, я памятаю гэты момант, я кажу, я не буду. Ты адмаўляешься, я кажу, я адмаўляюсь. Вось так, адмаўляюсь, не хачу. Потым зноў там пачынаецца, калі ўжо там арыштавалі Бабарыку, не тое, каб я быў там прыхільнікам Бабарыкі ці прыхільнікам там Ціханаўскага, не. Ведаеш, мой кандыдат, ён павінен быў быць нацыянальна арыентаваны. Я павінен быў верыць, што гэты чалавек не здасць Беларусь, што ён не здасць вось гэту нашу беларускасць, там нацыянальны вось гэты падмурак. І у мяне не было даверу. Але я разумеў, што і робіцца ўсё неправільна, і так не трэба рабіць. Потым прыязджаю, яны пачынаюць ціскаць: зрабі. Я кажу, нет, вось мы сядзім, не буду рабіць. Ён кажа, хтосьці, зрабі хоць як там лікбез, што такое там адмыванне грошаў, там вось як было. Я кажу, я зраблю, але я зраблю гэтую праграму сумленна і раскажу просто па факту, як гэта робіць, як павінны рабіць журналісты. Я раблю праграму пра Белгазпромбанк, але на самом пачатку кажу, я прынцыпова не называю ні адно прозвішча, бо віна гэтых людзей не даказана. І раблю так, што ім не падабаецца, вельмі не спадабалася гэтая праграма. І больш мне ніхто не даваў там рабіць нічога такога. Яны кажуць, што далі хлопцу, які там казаў тое, што прасілі. Я памятаю, не хочацца называць, ведаеш, нават гэтыя прозвішчы, тых, хто застаўся, бо я працаваў з гэтымі людзьмі, і гэта неяк так, ведаеш, парушае мой кодекс, того, што бок я там лью на іх штосьці, хоць яны, вось гэты хлопец рабіў потым сюжэты, калі мяне затрымалі, арыштоўвалі, але я падыходзіў да яго і кажу, навошта ты гэта робіш? Ты ведаеш, што ты сорам на ўсіх нас свой накідваеш. Нам сорамна за цябе. Навошта ты гэта робіш? Навошта ты кажаш так, як цябе прымушаюць сказаць? Ён кажа, гэта у ньюсруме пры ўсіх журналістах гэта было. Ён кажа, а што я магу зрабіць? Мне вось так сказалі. А што я магу зрабіць? Я кажу, не рабі. Я не магу. Я кажу, я ж вось адмовіўся, а я так не магу, я не магу рабіць. Ён пачынае рабіць гэтыя сюжэты. Была сустрэча дзяржаўных журналістаў з Лукашэнкам. Раскажы, што там было. Мы збіраемся на гэтую сустрэчу, і я ось ужо ўсё гарыць. Я пулуцам кажу, што я хачу задаць пытанне яму канкрэтнае. Першая рэформа Канстытуцыі. Як гэта будзе, каб вось гэту пару спусціць, каб людзі бачылі. Як гэта будзе рэформа, ці там пра пераемнік, мабыць, нейкі. Бо мне здавалася, што ў той момант, калі б ён зрабіў пераемнікам Макея, ось гэта быў гістарычны момант, калі трэба было вырашаць гэтае пытанне. Калі б ён сказаў, што я сыходжу ось там нейкі там ВНС, вось гэты, які потым там узнік, і будзе Макей, напрыклад, там номенклатурны нейкі там чыноўнік, то гэта быў бы лепшы варыянт. Бо Расія ў той момант не рабіла б такіх рэзкіх крокаў, бо номенклатурны, пераемнік. І гэта быў бы варыянт такі, што мы паціху эвалюцыя, не рэвалюцыя. Як эвалюцыйна, ось ён там з Меркель вырашаў пытанне з візамі, наладжваў сувязі з Еўропай, і мы будзем ось так дрейфаваць у гэту Еўропу паціху, мацаваць гэты падмурак. Мне хацелася Макея. Я вельмі хацеў, я за яго тапіў. І калі б яго там зрабілі кандыдатам, калі б ён быў пераемнікам, я б лёг бы за яго. Просто лажыўся. Я давяраў яму. Ён чытаў там кнігі на беларускай мове, ён там і вышыванкі, і ўсё гэта шмат чаго ведаў там пра яго, шмат чаго ведаў. І ведаю, што ён вось быў нацыянальна арыентаваны. І мне хацелася, каб ён быў пераемнікам. І я хацеў вось такі варыянт, каб мы вось так эвалюцыйна, без правакацыі Расіі ў той момант, вось так сышлі паціху. І я ішоў на гэтую сустрэчу з Лукашенко, я хацеў задаць пытанне. Я кажу, пераемнік, рэформа, канкрэтная дарожная карта, каб людзі чакалі, каб не было вось гэтага, каб не было рэвалюцыі. Мне адзін з журналістаў, не называю яго прозвішча, пачынае казаць, ты ведаеш, што цябе воспрымуць як ворага. Я кажу, у мяне выбара ніякага няма, я ось як ёсць, я скажу. Ён кажа, глядзі сам, то бок там гэта будзе просто як трэба клясцца ў вернасці. Гэта не для таго збіраюць, каб штосьці абмяркоўваць. Гэта збіраюцца, каб проста кляліся ў вернасці. Я прыходжу туды,
і сяджу, чакаю моманта, каб задаць гэта пытанне. Было шмат журналістаў, я разумею, што так і ёсць, ось там 200 ці 300 чалавек гэтых сабралі, гэта не такая размова, калі там нейкі вузкае колы, і можна там задаць яму насамрэч гэтае пытанне, штосьці абмеркаваць, насамрэч сказаць, што давайце ратаваць краіну. Не. Гэта насамрэч 300 чалавек сядзіць, пачынаюць задаваць гэта там розныя пытанні. Пытанні такія там: мы за вас там і ўсё такое, што там уже трыгерыць у той момант, хтосьці там пачынае звальняцца ўжо там. І вось. Ты змог задаць сваё пытанне? А ён сам адказаў на гэтае пытанне. Ён сказаў, што я ведаю, што трэба пераемнік. Я ведаю, што мне вось кажа, Назарбаеў мне кажа: Саша, трэба сыходзіць своечасова. А ў той момант прыклад Казахстана быў выдатны, бо там і сышоў Назарбаеў, і быў такім фаворы яшчэ. Ну і зараз там насамрэч яго там не забілі. На ціхай пенсіі так забралі ўладу, так, на ціхай пенсіі. Але ў той момант гэта быў добры прыклад, і я думаю, ну вось. Ён кажа, там мне Назарбаеў кажа, трэба сыходзіць. А я кажу, што я не бачу пераемніка. Я не бачу пераемніка. І ў мяне ўжо ось тут пачынае, думаю, божа мой, ну вось ён пераломны момант, я ўжо адчуваю, што ўсё ідзе не туды гістарычна. Вось, не ведаеш, гэта такое адчуванне, як усё ўнутры абрываецца, што ты разумееш, што ўсё. Ну, яшчэ нейкія надзеі ёсць, бо ён кажа, не, ну будзе рэформа, ён кажа, ён так даходзіць да гэтага. Я зраблю рэформу, я зраблю вось гэту канстытуцыю, я памяняю, будзе лібералізацыя там пэўная, што не павінен прэзідэнт, як я, сядзець там так доўга. Насамрэч трэба рабіць, я разумею, гэта мяне трохі супакойвае. Але вось так хістае. Ну, то бок ён адказвае, здаецца, на гэтае пытанне. І ты думаеш, божа, надо гэта рэтрансляцыю рабіць адразу. Прыходжу там, кажу, там, ну, трэба... Што ён абвесціць пераемніка? Ну, не, то ад пераемніка ён, здаецца, вось ён кажа, ну, можа, будзе ён там, і вось пачынае вось так хістацца і так. Ну, але я не бачу там вось у пэўны момант там. У гэты момант яшчэ адна падзея адбываецца. Мая жонка Юля, яна падыходзіць да мяне і кажа, Дзіма, я збіраюся пайці на мітынг Ціханаўскай. Ну, вось, калі яна там вылучылася кандыдатам на Бангалоры, на парку. Збірае, то бок, там, я не буду прэзідэнтам, але я для вас зраблю новыя выбары дэмакратычныя, і вы выбераце таго, каго вы хочаце. Юля кажа, можна я пайду? Ну, як ты адносішся да гэтага? Я кажу, ты не павінна у мяне пытаць. Гэта тваё права. Ты такі ж чалавек, як я. Я не маю права табе загадваць. Калі ты вырашла, ідзі. І хай хоць хтосьці, ну толькі паспрабуе мне сказаць, што ты пайшла там і нейкае слово толькі сказаць. Ідзі. Калі ты вырашла, калі гэта тваё рашэнне, ідзі. Ты сам не хадзіў, так, да 9 жніўня? Яна набывае... У той момант яшчэ такі цяжкі. Ну так, яна набывае бранзалеты нават там, нейкаму там сябру, яна іх там у сторыс выклала гэтыя бранзалеты там, і я прыхожу на працу, і мне там кажуць, што там, ну, і ўсе так, ну, глядзяць, так, усе чыталі, усе бачылі гэта, яна выкладае сторыс, што яна прыйшла туды, усе гэта бачаць, што жонка кіраўніка Пула пайшла вось на мітынг Ціханаўскай, на Бангалор, і маўчаць, і глядзяць на мяне. Ні маркаў там, ніхто мне не кажа, але ўсе ведаюць. Адна толькі там калега, яна такая кажа, а другі бранзалет гэта для цябе? Я кажу, не, яна там сябрам нейкім шла, там, з ім разам там. Ну, зразумела. Вось такая гісторыя. І усё вельмі цяжка даецца. Мяне выварочвае проста. Ну, вось мы размаўляем кожны дзень там з Юлей, там, вось як рабіць, што рабіць. Прыязджаюць, я памятаю такі момант, калі прыязджаюць мае сябры з Магілёва, з дзяцінства, і мы з імі там сядзім на кухні, і я кажу, хлопцы, ды дзяўчаты, ды, божа, такі гістарычны момант. Я кажу, мне так балюча, мне трэба сыходзіць, мне трэба звальняцца. Але я разумею, што... на той сустрэчы Лукашенко сказаў, калі вы сыдзеце, і калі вы звольніцеся і будзеце там пад нагамі путацца, то вас раздавяць. Ён сказаў, гэта была такая прамая пагроза, там, што вас раздавяць. І я разумею кошт майго звальнення.
Я разумею, што мне так балюча, што я столькі гадоў аддаў. Я 11 гадоў аддаў гэтаму тэлебачанню. І што тэлебачанне гэта казка насамрэч, гэта ж ведаеш, такая гісторыя цікавая, гэта гэта такое нешта чароўнае такое, гэта камеры, там ты жывеш гэтым светам, яно балючае, яно цяжкае, гэта штодзённы стрэс, гэта ўсё, гэта столькі гісторый, столькі сюжэтаў і цікавых і смешных, гэта столькі Калі ты прыняў фінальнае рашэнне, я кажу, што я буду кропкай? сыходзіць, кажу, што можа пасля выбару, бо я разумею, што гэта ўжо не той тэлеканал, гэта не тая краіна будзе. Як вось ніхто не дасць схлусіць, што гэта казаў вось так даслоўна, што я не ведаю момант, але я ўжо вырашу, што я сыйду, што мне трэба развітацца з тэлебачаннем і з журналістыкай увогуле. Бо мне працы больш не дадуць, напэўна. Я не хацеў ісці кудысьці там працаваць больш. І гэта было так балюша. Псіхасаматыка, я не ведаю, я пайшоў на бальнічны, то бок у мяне былі вялікія траблы са спіны, і я нават, мне цяжка было хадзіць, я не ведаю, можа ад стрэса, ад гэтых нерваў. Я амаль увесь ліпень я не працаваў, я не хадзіў туды. Можа гэта і выратавала, можа дзесьці ў пэўны момант я б там нарабіў яшчэ шмат нейкіх там балючых рэчаў, сказаў тое, што не хачу, замазаўся ў нейкае лайно. Можа гэта было і добра, што вось гэтая хвароба, яна захавала мяне ад таго, што я не змог пераступіць вось гэтую лінію, дзе я б ужо так замазаўся, чтобы ўжо б не было дарогі назад, шляху нейкага такога. Але хоць я і зараз кажу, што не бывае таго моманта, калі няма вось гэтага шляху назад, вось гэтай дарогі, калі ты можаш вырашыцца і сказаць: не, я не буду гэта рабіць. Не, вось зараз я раблю. Так, можа там дзесьці штосьці я рабіў там, і мне сорамна, але вось зараз гэта той момант, калі я не магу гэтага рабіць. Можа гэтая хвароба і выратавала мяне. Я выйшаў у жніўні, уже там упэўненым, што вось трэба толькі трыгер, і я сыйду. Я кажу з пулуцамі, шчыра кажу, я размаўляю, не з усім калектывам, але там прынамсі 4 чалавекі былі, з якімі вось там не так шмат людзей было. Я кажу, што калі хтосьці загіне, калі прольецца кроў, я буду звальняцца. Я вам гэта кажу зараз, шчыра, яшчэ да выбараў. Кажу, да вось пачатак жніўня яшчэ да 9-го, каб вы ведалі мае адносіны. Я кажу, якія ў вас меркаванні? Яны мне кажуць, што так, мы таксама. Калі, канешне, калі людзей там заб'юць, калі там кроў нейкая будзе, то гэта нельга, гэта харам. Нельга гэту лінію, Рубікон гэта перайсці. Гэтыя людзі засталіся на канале? Пасля 9-го, 10-го, 11-го, 12-го? Часткова. Вось той, хто мне кляўся, вы ведаеце яго прозвішчы, хто казаў, што я таксама. Я не буду, не хачу называць прозвішча, але так. І ён таксама мне казаў, што так, калі прольецца кроў, то мы не маем права тут заставацца. 9 жніўня я павінен быў працаваць у цэнтр выбаркамі, але ўвечары. І раніцай я пайшоў, прагаласаваў за Ціханаўскую і паехаў на працу ў цэнтр, у ЦИК. Былі эфіры, там Іпатаў быў такі намеснік Ярмошыны, ён выходзіў адразу, я памятаю. І быў такі адкладзены эфір, то бок мы записывалі штосьці, потым пераганялі, яно з нейкі там у часе выходзіла, але ніхто там нічога не адглядаў, яно такі выходзіла ў эфіры. І вось я яму, гэта ўсё было ў эфіры, я пачынаю яму задаваць вось гэтыя пытанні няёмкія. Кажу, чаму вось я чытаю ў тэлеграм-канале, скончыліся бюлетэні, там лебяжы, там ось там, людзі пішуць, што яны стаяць у чэрзе, ім кажуць, што ўжо няма бюлетэню, як такое магло адбыцца? Ён там штосьці бялее, там кажа, як там, можа там людзі прагаласавалі дзесьці яшчэ. Я говорю, як такое ўвогуле можа быць, што людзі прыйшлі, вось ён павінен, ён там прапіска, яму трэба, каб яму аддалі гэты бюлетэні, і бюлетэняў няма, як такое ўвогуле можа быць, дзе яны гэтыя бюлетэні? Ён там, што можа яны там на нейкім лецішчы прагаласавалі, ці дзесьці узялі яшчэ, хтосьці там прагаласаваў, там людзі ездзяць туды-сюды, штосьці пачынае там такое незразумелае. Там я кажу, вось там пішуць тое, што вось там нейкія кропкі стаяць на супраць нейкіх там прозвішчаў. Вось я іду па тэлеграм-каналах, што пішуць, я кажу, вось, чаму гэта адбываецца, чаму вось так. І гэта было ў эфіры.
ён там штосьці там пыкаў, мыкаў, там штосьці казаў. І ніхто там не адглядваў, там усё вось так, это ўсё як шло, і так ішло. Потом пачаліся пратэсты, мяне нават не змаглі забраць з гэтага цэнтра збірка. Яшчэ з Ярмошынай там штосьці пісалі таксама, ну там былі ўжо так змораны, ўжо ідуць гэтыя пратэсты. Я ўжо пытаюсь, так што адбываецца ўвогуле, хто за каго там. Яна кажа, што мы там пакінулі гэтыя там збрака, мы яшчэ не зачыніліся нейкія там гэтыя там школы, ўсё яшчэ працуе там такое штосьці. Потым я выхажу на вуліцу, я іду і бачу гэтыя хуткія дапамогі, якія едуць па вуліцы. Я бачу, што ўжо адбываецца нешта страшэннае, калі ўжо пайшлі гэтыя скорыя, хуткія. І вось гэты ланцужок гэтых хуткіх, там святло, я бачу ўжо пацярпелыя у гэтых хуткіх. І мяне вось пачынаю ўсё пераварочвацца. Што трэба штосьці рабіць. Я пачынаю там тэліць журналістам Пулы, я кажу, што вось такое адбываецца, бачу. Пачынаю запэўніваць, да не, Дзіма там, я ведаю, там я ось там размаўляў з міліцыяй, там ім сказалі, самі кладзіцеся, але каб там ніякай крыві не было, там, і гэтак далей, там. Потым там адрубілі інтэрнэт, ты не ведаеш, што адбываецца, ты прыязджаеш там на АНТ ўжо ўсіх трыгерыць, там людзі, якія зараз там засталіся працаваць там нават у кіраўніцтве, яны там пачынаюць. Не трэба было хлусіць, не трэба было ось так казаць. Яны стаяць у гэтым несруме, яны кажуць, што бачыце, што вы нарабілі. Не трэба было хлусіць, там ён пачынае крычэць. Ён зараз так і працуе там, тэхнічны нейкі там дырэктар. У мяне памёр мой дзядзя у Магілёўскай вобласці. Мне трэба было ехаць на памінкі. І я 10-11 жніўня я з'ехаў, мяне не было ў Мінску. Я абяцаў, што я прыеду, я прыехаў. І ўсе гэтыя падзеі разгортваюцца. І потым я ўжо даведваюся, што ёсць загінулыя. Там загінуў, аднаго забілі, там гэты хлопец Віхор там загінуў у Гомелі. І мы размаўляем з Юліяй, я кажу, я сыходжу. Все, рашэнне прынятае. Я вяртаюся, я сыходжу. Я працаваць там больш не буду. Усё. Я вяртаюся і, каб я быў у Менску, можа, гэта было б і яшчэ раней, але калі я вярнуся, я прыйшоў раніцай 13 жніўня, я прыйшоў, напісаў гэтую заяву, прыйшоў да Маркава. Людзі ўжо ведалі, я напісаў, мяне там пытаюсь, як там адміністратар, яна кажа, каго там ставіць на якія здымкі. Я кажу, гэта будуць вырашаць іншыя, бо я больш тут не буду працаваць. І ўсе гэта ведаюць. Я іду да яго з гэтай заявы, уже там попала гэта ў СМІ, там пачалі казаць, што я звальняюся. Я прыйшоў з гэтай заявай, ён кажа, што там, вось якраз размова была там намеснікі Хубачкоў, які кажа там, як, там што? Я кажу, памятаеце вашы словы, што вы павінны выконваць загады і не думаць. Вось, чым скончыліся вашы выконванне загадаў. Ён кажа, я так не казаў. Я кажу, мы ваши словы паўтаралі з журналістамі Пула кожны дзень, успаміналі, што вы так казалі. Я прыхожу да Маркава, гэта была вельмі цяжкая размова. І ён кажа, што як так? Я кажу, памятаеце вы, я казаў вам, што я сыйду, калі вы ляжаце пад Расію. Усё наадварот, ніхто пад Расію не будзе класціся. Я кажу, Дзіма, што ты мне кажаш, якая Расія? Я кажу, усё. Уже няма іншага шляху, ўсё. Далей вось. Санкцыі і з Расіі. І ён кажа, і народ, кажу, вось загінулы, што вы кажаце там? Гэты там угалоўнік, крымінальнік нейкі, там гэты наркаман там з Гомеля, там гэты то, я кажу, так, кім бы яны не былі, гэта не людзі, што там. Я сыходжу. Ён кажа, ты памятаеш, што табе казалі, што цябе могуць раздавіць. Я кажу, так, памятаю. Ты гатовы? Я гатовы. У той момант мне здавалася, што застацца працаваць і памерці, што лепш памерці. Што вось той момант, што я не змагу выбачыць сябе. І ён кажа, я не дам табе звольніцца. Я не падпішу. Я кажу, не падпісвайце, я проста больш не прыйду на тэлеканал. Рабіце, што хаціце, я проста не буду хадзіць сюды. І ўсё. Я пайшоў. Расскажи, як цябе затрымалі? Першы раз. Першы раз і другі раз. Першы раз я хацеў сысці ціха. І
калі только яны пачалі адразу хлусіць пра мяне, што я ўзяў нейкія грошы. Яны казалі супрацоўнікам, што вы там, хоць я спусціўся ў ньюсрум і сказаў: калегі, я сыходжу, але не трэба ісці ось так проста за мной. Гэта павінен быць выбар кожнага. Кожны робіць свой выбар. Вы ведаеце, што можа быць за гэты выбар. Вы ведаеце кошт. І не трэба, каб гэта было такое, што я пайшоў за ім. Кожны абірае зараз свой шлях. Я свой шлях абраў. Усе там: Дзіма, мы там... Дзякуй табе там і все там. І я пайшоў з гэтага ньюсрума, я сказаў, што я больш тут не працую, падпішуць, не падпішуць заяву. Яны там збіраюць адразу усіх і пачынаюць казаць, што вы там на Семченка глядзіце. Ён там вялікія грошы ўзяў. Вы ведаеце, колькі ён узяў? Яму заплацілі там гэтыя грошы, а вы тут думаеце, ён тут ідэйны, ён тут высыходзіць там, гэта грошы. І пачалі вось так, там нейкую лухту там пра... Ты не ўзяў ні капейкі, давай зафіксуем. Ні капейкі. Яны ж, ведаеш, яны там рабілі рэпартажы, яны там казалі там у эфіры, што я ўзяў, называлі нават суму. Яны казалі там 75 тысяч евро ён взяў, там 80 там, ці 85. Чаму я не называю прозвішчы сваіх калегаў, з кім працаваў, не называю там з пула прозвішчаў. Я называю прозвішчы толькі тых, хто хлусіў пра мяне, хто дазволіў хлусіць. І Маркаў асабіста я бачыў, калі ён там даваў інтэрв'ю СБ, яго спытаюць: а чаму Семченка сышоў? Ён кажа: ну, вось, я думаю, што ён узяў грошы. Я не браў ні капейкі. І нават я, калі сышоў, мне хтосьці там пісаў, тэліў, што вось там хто сыходзіць, журналісты, там, нейкія супрацоўнікі там сістэмы, там мы там можам там дапамагчы. Я кажу: я не возьму ні капейкі ні ў кого, каб ніхто не сказаў, што я звольніўся, ўзяў нейкія грошы. Яны працягвалі казаць журналістам, што яго там жонка адкрыла сеть б'юці-салонаў, там, што вы думаеце, там, гэта такія грошы за гэтым стаяць, за яго звальненнем. Ну, то нармальны чалавек, то звольніцца вось так. Ён так зробіць, не. Я напісаў, чаму я звольніўся, што гэта не так. Потым зноў адбываюцца падзеі. Мне тэлець, там усе тэлеканалы розныя, там яны кажуць, што вось там, дай інтэрв'ю. Я кажу: не, я не даю інтэрв'ю, я просто хачу сысці ціха. Арыштоўваюць Дудзінскага і Кахно, калегаў па тэлебачанні. Яны давалі інтэрв'ю, іх арыштоўваюць. І мяне гэта так зачапіла. У той момант я думаю: божачкі, ось просто за словы. Як цябе арыштавалі? Мяне тэлець там ад Сабчак там, і я даю інтэрв'ю Сабчак, там яшчэ нейкае інтэрв'ю даю, і думаю, калі іх арыштавалі, то я павінны казаць, я павінны адказваць. І у той момант я даю інтэрв'ю, і прыходзіць за мной. Прыйшлі там, было вельмі там з павагай, там прыходзіць нейкі маёр там крымінальнага вышуку, там: Дмітрый, мы за вас з павагай, я толькі прыехаў, каб вас там давесці да Рауса, там, у мяне няма да вас асабістых ніякіх пытанняў, там, вы разумееце, там, вось такое, то бок ён кажа там: калі што, то я увогуле тут не маю дачынення, я просто вас прывязу, я вас паважаю. Вось такі быў арышт. Я прыязджаю, і ў Раусе, хай гэта будзе, ось гэты момант. У Раусе нейкі міліцыянт пачынае мне там, я 16 жніўня, я яшчэ быў супрацоўнікам афіцыйна, 17 мне аддалі маю там працоўную кніжку. Я быў на гэтым мітынгу на Стэлле. То бок я паглядзеў на мітынг, ехаў у машыне праўладны, калі збіралі гэтых людзей, калі яны выходзілі з аўтобусаў з заламініраванымі гэтымі там плакатамі, напісанымі, узгодненымі ў райвыканкамах там некалькі разоў, там мы там за мір, там нешта такое аднаклетачнае. І потым я глядзеў на гэты мітынг на Стэлле. Я бачыў гэтых людзей, якіх ніхто не прымушаў, якіх ніхто не прывозіў, якія самі пісалі гэтыя свае плакаты. Яны былі такімі крэатыўнымі. Я так люблю людзей вось крэатыўных, нестандартных. І я глядзеў на гэтыя плакаты, як яны гэта напісалі, на нейкіх паперках, кавалках паперы гэтай. І мне здавалася, што божухна, вось яна Беларусь вольная, дзе ніхто людзям не перашкаджае рабіць тое, што яны хацяць. Вось яна, вось такая павінна быць. Вось такая крэатыўная, там, айцішная, вось такая іннавацыйная, вось такая, якая можа зарабіць грошы не толькі на газе там і нафце нейкай. Вось такая Беларусь, якая сваім розумам. Я ўлюбляўся ў гэтых людзей, мне таксама расплюшчваліся вочы, я там слёзы наварочваліся, калі я глядзеў на гэтых людзей, на светлых такіх людзей, якія вось так апантаныя гэтым былі. І вось і міліцыянт, які кажа мне, там, я прыязджаю, што вось там, то бок там, ты арыштаваны, мы не ведаем, за што цябе арыштаваць. Потым гэта было за гэты мітынг. Але яны кажуць, мы не ведаем, але ты паедзеш там. Я кажу, слухайце, зараз не той момант.
зараз вось там Расія можа скарыстацца, вось што ты будзеш рабіць? Ён кажа, а я за Расію. Ён гэты міліцыянт у Раусі, ён мне кажа, а я за тое, каб прыйшла Расія, каб мы ў складу Расіі ўвайшлі, і каб я працаваў у Росгвардыі, бо там заробкі болей, чым тут. Ось так ён мне кажа. Я кажу, слухай, так ты здраднік, ты хочаш здрадзіць маёй краіне, пазбавіць яе незалежнасці, і ты мяне арыштоўваеш, мяне, што я гатоў жыццё аддаць за Беларусь. Ён кажа, ну так, а што, чаму не? Мяне там на 15 сотняў сажаюць, прыходзяць да мяне гэтыя міліцыянты, якія хацелі, каб я запісаў там пакаянне, то бок там, ну кажы, што трэба рабіць там, я кажу, вы хотите что сказать? Чтобы я люди не выходили. Я не беру отказность. Люди робят тое, что яны вырашылі рабіць зараз. Для кансалідацыі нам зараз, калі у нас ёсць вораг, які зараз карыстаецца гэтым. Для кансалідацыі мы павінны даць людзям гаварыць, неяк дамовіцца з імі, неяк пачаць вось гэты нацыянальны дыялог, сабрацца. Што вы хотите? Давайте размаўляць, давайте рабіць гэта разам, давайте будем народам нацыі разам збярэмся, давайте гэта зробім. І вось яны записываюць гэта. Я кажу, Дмитрий, вось вы там вось так лічыце? Я кажу, так лішу. А можа, вось вам гэта нашкодзіць? Ён кажа, вось я вас здымаю. Я кажу, ну, можа і нашкодзіць, але я лішу вось так. А вы не хотите з'ехаць там у Польшу ці ў Украіну? Я кажу, нет, не хочу з'ехаць, бо гэта моя краіна. Калі я пачуў ад вашага калегі, што ён хоча ў Росгвардыю, у Расію ён хоча ўвайсці, то я не магу з'ехаць, кінуць сваю краіну зараз. Вы таксама лічыце? Не, мы так не лічым там. Прыйшоў да мяне галоўны сышчык краіны, які кажа, слухайце, Дмитрий, вы тут распавядаеце, што тут кагосьці там згвалтавалі, там, я кажу, гэта распавядалі там СМІ, праваабарончыя арганізацыі, гэта дактары казалі, пісалі там афіцыйна, вось яны там ёсць іх прозвішчы пра гэтыя выпадкі. Вось, трэба, каб вы вось зараз выйдзеце пасля сваіх 15 сутак, і трэба, каб вы вось знайшлі чалавека, якога згвалтавалі вось гэтай дубінкай. Я кажу, так вы галоўны сышчык краіны, вы павінны гэта рабіць і правяраць. Ну, то бок, вось мне такі загад далі. Окей. Я выхожу і знаходжу гэты выпадак там з дапамогай там адвакатаў, там журналістаў там, і мы зрабілі нават такі круглы стол, гэта быў ужо кастрычнік 20-го году, мы сабраліся за гэтым сталом. Ён кажа, ну вось яго адвакатка прыйшла там хлопца, у якога былі вось гэтыя 3 там разрыва прамой кішкі. Яна распісвае яму, вось яго затрымалі там на стэллі, ён прыехаў там на ровары туды, яго прывезлі на Акрэсціна, і ўжо адтуль там у аўтазакі гэта адбылося, ёсць сведкі, ёсць там 7 чалавек прозвішчаў, якія гэта бачылі. Але калі справе будзе даны ход, яна кажа, мы агучым гэтыя прозвішчы, і там у судзе, калі трэба, і для следства гэтыя прозвішчы будуць агучаны гэтых хто гэта ўсё бачыў, што гэта адбылося. Яна кажа, і вось медыцынскія дакументы, вось яго хуткая дапамога забрала з Акрэсціна, вось яна прывезла яго ў рэанімацыю гэтага хлопца, вось. Яшчэ там таксама прыклады там нейкіх там людзей здзекаў прыводзяцца, там прыйшлі яшчэ там і юрысты са мной, адвакаты, яны кажуць, вось. Я кажу, ну што? Ён кажа, Дмитрий, што вы хотите, каб я зрабіў? Вы хотите, каб я прыехаў на базу АМАПа і сказаў, ты арыштаваны? Я кажу, ну калі гэта закон патрабуе, то так. Я кажу, калі пасля затрымання з ім штосьці робіць фізічна, гэта парушае закон? Парушае. Я кажу, павінен такі чалавек несці адказнасць? Павінен. Чаму вы гэта не робіце? Ён кажа, ну яны ж тады не будуць мітынгі разганяць. Я кажу, а да мяне тады якое пытанне? Вы казалі, вось, выконвайце свае абавязкі як міліцыянта. Ён кажа, мяне больш загадаў пакуль ніякіх не было. Вось на гэтым мы развіталіся. І я іду працаваць піар-дырэктарам групы кампаній. Я у пэўны момант ты думаеш, трэба думаць о сям'і, трэба думаць уже там дзіцёнак твой, ты не з'язджаеш, трэба дзесьці можа там прытрымацца, але адбываюцца зноў падзеі, там, напрыклад, там Бандарэнка, вось гэта гісторыя, і ты выказваешся. Там з Барысевіч была гэта гісторыя, калі арыштавалі журналістку, там Тутбай тэлефануе, Дмітрый, вы можаце сказаць, магу, кажу, бо не магу маўчаць.
кажу, хоць здавалася, што ўсё ў цябе ўжо ёсць, там таксама ты прыйшоў, знайшоў працу, добрая праца, ты працуеш. І вось ты у пэўны момант, і кожны раз гэта быў выбар, кожны раз ты думаеш, Божа, табе трэба маўчаць, ну, цябе заб'юць, цябе пасадзяць. І калі штосьці адбываецца, ты сабе кажаш, ты не можаш маўчаць, ты павінен казаць, ты не можаш маўчаць. Як цябе бралі ў 22-м годзе? У 22-м годзе гэта было жорстка, яны заходзяць, я збіраўся на працу раніцай. Жонка з дзіцём толькі выйшлі, літаральна ён пайшоў у першы клас, мой сын. І там гэта верасень 22-го года, толькі-толькі вось ён выходзіць. Ну і адчыняюцца дзверы, шчыты, страбаскопы гэтыя, там аўтаматы, помпавыя, там стреляем, открываем огонь на поражение, лежаць там. І ведаеш, павінен быў быць нейкі адреналін, хваляванне, нічога не было. Ось такі спакой. Я не ведаю, чаму мне такі проста спакой. Можа, што я жыў пад гэтым дамокловым мячом, як кажуць, і чакаў гэты момант 2 гады. І я спакойна лажуся на падлогу, і вось пачынаецца гэта кола. Это быў губазік, там яны мяне не чапалі, яны хацелі, каб я стаў на калені, я кажу, я не буду становіцца на калені. У мяне хворая спіна, вы потым мяне не падымеце. Не, ладно, становись, там, стал. Там прыходзіць Юля, пачынаюцца нейкія пагрозы, там, і ўсё, і так далей. Мы едзем у гэтым аўтобусе, мяне везуць. У гэтым аўтобусе я ў кайданках, і ў пэўны момант я на падлозе ў гэтым аўтобусе, я ў кайданках, ён накідвае мне ззадзі ось такім душаючы і пачынае мяне душыць. А я тут аж займаўся пэўны час джиу-джитсу, і ў мяне ўжо на рэфлексах я ось так падбародак усунуў пад руку яму, каб ён не задушыў мяне, і ён, ну, так вельмі, вельмі моцна пачынае ціснуць, але ён боўтаецца на мне. І ось уявіце, 21 стагоддзе, Мінск, людзі ідуць на працу, там на светлафорах стаіць гэты бусік, у якім мяне вязуць, гэта 8 чалавек, і ён мяне душыць, б'юць там па нырках там і гэтак далей, і вось гэты бусік ось так хістаецца, і ён такі, шо, бля, здаровы, там, і ён на мне ось так вісіць, боўтаецца на мне, ось так, ось мы едзем у гэтым бусіку, там па твары, там яны там прылятае, стараліся біць там па нырках, там па жывату, каб я там, потым рэзка яны там пачынаюць здымаць мяне на тэлефон, там імя, фамілія, там я, Дмитрий Семченко. Ни перед кем извиниться не хочешь? Нет, конечно, не хочу. И один там, ну, так хотел знову тут показывать, типа, не трэба. Мы приехали, губазик, і там доўгая была размова. Вось гэтая гісторыя, там ніхто не хоча быць мярзотай, усе хацяць там быць героямі, там бок мы ратуем краіну, каб не вы, тут была б там вайна, яшчэ штосьці там і гэтак далей. І пачынаецца вось гэтая гісторыя, і яны кажуць, што ну то бок там геі будуць, там што ты хочаш тут, каб было вось такая там гісторыя, там вайна, там ну такая, ну уся гэта відавочная гісторыя. У Юлю таксама забралі. Яна была ў суседнім пакоі. Ну, калі пачалі рабіць нешта ёй, то відавочна я б там казаў. Яны пыталіся зноў запісаць нешта. Я адмаўляўся, яны хацелі гэта пакаяннае відэа. Я адмаўляўся ад гэтага. І яны... Прыйшоў нейкі там начальнік, там, ён кажа, там, Семченко, як ты дакаціўся да такога? Як ты такі паважаны чалавек быў, як ты мог дакаціцца? Я кажу, я нікуды не каціўся. Гэта вы мяне сюды пракацілі. Калі вайна пачнецца, украінцы сюды прыйдуць, то ты будзеш ваяваць за Беларусь з імі? Я кажу, я гатовы ваяваць за Беларусь, але яны сюды не пойдуць, да іх прыйшлі. Зараз ёсць толькі адна краіна, якая хоча зжэрці нас. Адна краіна, гэта Расія, якая хоча зжэрці Беларусь. І вы зараз вось ёй гуляеце на яе баку. Все, будзеш сядзець, там, і так далей. І далей акрэсціна 3 разы, то есть мяне прагналі вось 3 разы, то есть то бок там цябе арыштоўваюць, там першы раз за мелкае хуліганства, быццам бы там я размахваў рукамі ў раусе. Другі раз за тое, што я напісаў пост у падтрымку Тутбаю, калі яго зачынілі, я казаў, што не трэба знішчаць гэта незалежныя СМІ, бо гэта абараняе наш вось гэта нацыянальны фундамент, і сотні гэтыя мне далі, і за нашу ніву. За нашу ніву, калі зачынілі нашу ніву таксама, я таксама сказаў, што гэта наш нацыянальны падмурак, і гэта цагліны выбітыя з яго, што не трэба гэтага рабіць. І я атрымліваю гэтыя сотні.
І гэта было, ну, то вельмі жорстка, ўсе ведаюць гэта, но мяне там прагналі па такім коле, што там я сядзеў у гэтых там шклянках так званых, ось, я там не еў там сотні, там не піў нічога, мяне не выпускалі там у туалет нават, я трываў усё гэта у гэты час там. Ну, гэта там увогуле, там можна было там прытомнасць траціць там у гэтых 30 чалавек там у гэтым маленькім пакойчыку, там гэты кандэнсат, які плыве па сценах, там ты вось так, ты не можаш дыхаць, людзі там губляюць прытомнасць, старыя, маладыя, збітыя, іх білі там патэльнямі, там чым толькі не білі, там што паламаныя рэбры, ногі, рукі. Гэта, ну, гэта жах, это 22 год. І людзі ўжо думалі, што, можа, скончыліся гэтыя рэпрэсіі. Не, усё было, вось гэта, там, ну, там такі жах адбываецца, столькі збітых, столькі страшэнных рэчаў. Ты пра патэльні не прыдумляеш, што рэальна людзі расказвалі там? Калі яны знаходзілі, бралі чалавека дома і знаходзілі не з алюмінію, а вось такую чугунную патэльню, яны радаваліся як дзеці, яны білі людзей гэтай патэльняй, хлопцы паказвалі свае спіны, там проста, ну, там чорныя, фіялетавыя, там, ну, страх, там што было, там гэта такі, чалавек ляжаў, яго білі, там, пакуль там не заставалася там не жывога месца. Божа, і гэта, ну, так, інтэлігенцыя, светлыя людзі, то бок там, ну, з імі было, можна было аддаць жыццё за гэтых людзей, яны былі, ну, такімі светлымі казаліся. Што ты зразумеў пра сістэму за час твоёй все-таки? Што гэта страх, гэта не, разумееш, у пэўны момант майго жыцця я думаў, як у 37-м годзе маглі там, у 30-е маглі адбывацца гэтыя рэпрэсіі, калі там, як людзі ўвогуле маглі жыць у такім страхе. І калі мяне вазілі, вось там я ехаў там судоў, там гэта быў такі кола пакутаў, велізарнае кола пакутаў. Калі мяне возілі па вуліцах, я бачыў, як вось тут людзі пакутуюць, яны там паламаныя, знявечаныя, там скалечаныя. І калі ты едзеш па вуліцы і бачыш, як там хтосьці ў кафэ, хтосьці там выходзіць там з крамы, там сумкамі ідзе, там хтосьці там люльку з дзіцём, ну, жыццё працягваецца. Ты разумееш, што у 30-е было таксама, людзі там чакалі трамвая, там стаялі ў чэрзе за квасам, там елі марозіва, а ў гэты момант там кагосьці катавалі, забівалі ў падвалах. Вось, і ты разумееш, што, ну, жыццё вось так ідзе, і ты не ўбачыш гэтую карцінку, на вуліцы не страляюць людзей, што гэта ўсё адбываецца там. І людзі вымушаны жыць і вымушаны жыць далей. І я не абвінавачваю гэтых людзей, якія там сядзелі ў кафэ, там выходзілі з крамаў, калі там я праходзіў праз гэтыя пакуты, ну, у іх не было выбару, ну, як жыць далей, як там жылі, каб псіхіка вытрывала. І ты разумееш, што вось так. І гэта быў такі кола болі, якое, здавалася, ніколі не скончыцца. Бо там мне пагражалі там сынам, і казалі, што мы арыштуем твою жонку Юлю. Прыехаў у базік, бо я вёў сябе вельмі борза доўгі час, там я з імі там усміхаўся, казаў, што я не баюся. І першы раз, калі мяне прабілі вельмі моцна, калі яны прыехалі і кажуць, што ты ведаеш, што чарговы крок мы ўжо адмашку атрымалі, што твоя Юля едзе за краты, і твой сын едзе ў дзіцячы дом. І ўсё. І ў мяне, ось, мне здавалася, што я страціў сэрца сваё, што яно разрывалася. Я не спаў, я ляжаў, у мяне была такая віна перад маім сынам, што мне здавалася, што, ну так, ты ідзеш на нейкую рызыку. Мне здавалася, я рызыкую сабой, сваім жыццем. Калі я штосьці рабіў там, ты думаеш, буду маўчаць. Пачынаецца вайна з Украінай, ты не можаш маўчаць. Ты кажаш, што і ты супраць, ты пішаш, ты знаходзішся ў Беларусі, і ты ўсё роўна пішаш, што вось я супраць гэтага, я супраць гэтай вайны, я супраць. Але я рызыкаваў сабой, тут я разумею, што вось мой дзіцёнак, што я прывёў яго ў гэты свет. І, Божа, што, ну, трэба было адказваць за яго. Трэба было, па першай чарзе, вось я вінаваты. Я разумею, што гэта робяць яны. Я ведаю, што былі такія кейсы, калі яны арыштавалі. Я да гэтага прачытаў, я разумею, што яны не жартуюць, яны не палохаюць, яны зробяць гэта. Яны кажуць, толькі там яна штосьці кажа, ты там будзеце толькі... Всё! Ён у дзіцячым доме, все. Я сижу, мне холодны пот, я не размаўляў, я ляжаў на гэтай падлозе, у гэтых целах, там мы ляжалі адзін на адным, я памятаю гэта пачуцце маё, што мне здавалася, што яны мяне ось, просто разорвали мне сэрца.
можа я там нават нейкі інфаркт быў, бо мне было балюча ось так у грудзі, што я ляжаў у гэтай грудзі цела, мы ўсе ляжым там, бо так было мала месца, мы ляжалі так ось, хтосьці у каго там галава тут, нага тут, бо мы там на падлозе гэтай усе ляжалі ось так. І я памятаю, што я не спаў гэтай ночы, што мне было так балюча. Я прайшоў гэта, я прыехаў, можа, кілаграмаў нейкіх там 50 быў, калі прыехаў на Жодзіна. Вось за гэтых 1,5 месяца, потым яшчэ я там на бетоне нейкім мяне трымалі, там уже у суседнім будынку, там на халодным бетоне там прыходзілася спаць, там і гэтак далей, там і ўсё. І тыдзень прыехаў, у меня была такая барада, я паглядзеў, я не пазнаў сябе. Там першы раз я ўбачыў сябе ў люстэрку. Я просто не пазнаў, я быў там, мне былі там косці, здавалася, просто я глядзеў. Калі мяне затрымалі, я быў 100 кілаграмаў, і я казаў, дык здыміце кайданкі, вас 8 чалавек, вы такія смелыя, ну, вас 8. Губазикуцы казали, так а зачем нам рисковать? Ты пацан здоровый, 100 килограммов, еще наручники снимешь, хрен его знает, что будет. И ось я приезжаю, гляжу на себе, и там просто ось шкілет просто нейкі. Гэта было жудасна, і гэта быў такі боль. Калі ты даведаўся, што Юля з сынам у парадку, што гэта былі просто пагрозы, на шчасце? Ну, я перадаваў Юлі, каб яна не пісала, бо калі мяне там перарыштоўвалі, яна там пісала ў інстаграме, і ўсе СМІ там пачыналі пісаць з яе словаў. І іх гэта злавала вельмі. Яны казалі, што все, мы Дар'ю Лосік арыштавалі, у нас адмашка такая ж на Юлю. Мы ўжо атрымалі адмашку. Бо я казаў ім, калі яны прыйшлі, я казаў, а чаму вы раней не прыходзілі, што не было адмашкі? Яны казалі, ну так лічы, што мы яе атрымалі. І у той момант, так, я вельмі балючы было. І я напісаў, калі толькі я апынуўся на Жодзіны, мяне прывезлі, я напісаў Юлі, каб яна ехала, каб я не хваляваўся за іх, бо мне так балела. Я кажу, Юлечка, з'язджай. Так і напісаў у лісце, і гэты ліст, ну я так, з'язджай там, да, там так, туды, куды ім там трэба ехаць, едзь туды. Яна мне напісала, што мы пачалі гэты шлях разам. Мы яго абралі. Я без цябе нікуды не з'еду. Яна кажа, што мы пройдзем яго разам, і хай будзе, што будзе. Я цябе не кіну, яна кажа. Яна засталася до канца, пакуль я не выйшаў. З аднаго боку, я не мог казаць ні на судзе, там не адчуваў сябе вольным і не мог казаць тое, што думаў. Хоць я і казаў, я казаў, што я супраць вайны, я казаў, што я не ад сваіх словаў. То бок, ведаеш, калі я сядзеў, мне 130 артыкул мне далі. Быццам я распальваў варажнечу да міліцыі, да сілавікоў, але камітэт судебных экспертызаў правёў экспертызы, пакуль я сядзеў, і апынулася, што гэта хлусня, што яны, калі следчы прыйшоў да мяне, яны не знайшлі састава злачынства ніякага. І вось гэтыя людзі, дзякуй ім. Дзякуй, што ў 22-м годзе былі людзі у камітэце судебных экспертызаў, якія шчыра напісалі, што няма злачынства. Псіхалагічная, лінгвістычная там экспертыза, там так і напісана, што тэкст носіць, там мае пасты ў інстаграме, носіць крытыкуючы характар, але ні абразаў, ні прызываў там да крыві нейкай, там ні там нарэшце там кагосьці яшчэ, гэтага нічога няма. Няма гэтага. Потым і я даведаўся, гэта следчы кажа, што я там прыйшоў да кіраўніцтва, то бок ось паказаў тваё, і кажа, будзе іншая спраўка. Далі спраўку ад ананімнага эксперта, які сказаў, што ўсё было. І калі на судзе пачынаў, ніхто ж не скажа, што там было на судзе праўду, бо там белты было, калі пачынаўся, яны кажуць, я не прызнаваў віну, там увесь, пакуль быў паследствам, там і там, яны кажуць, то бок, лічыце, я кажу, а як мне, я пісаў нейкія рэчы, я не адмаўляю, я гэта напісаў, але там я не прызываў нікога там забіваць, там ці нейкага варажнечу, то бок, крыві мне менш за ўсё хацелася, бо там пастралялі бы, напрыклад, людзей гэтых проста беззбройных і ўсё. І я кажу, вось эксперты камітэта судебных экспертызаў не знайшлі злачынства. Не знайшлі. Я хачу паслухаць, што лічыць суд.
Вось пачаўся гэты суд, і на працягу ўсяго суда там, ну, я таксама там, вось вы там напісалі пра тое, пра Украіну, я кажу, ну так, я супраць там, мы ў ДКБ, я кажу, ну так не на Беларусь жа напалі, не на Расію напалі, напалі на іншую краіну, чаму Беларусь павінна ў гэтым удзельнічаць. Я хочу цябе спытаць, а як усе гэтыя гады ты з сынам падтрымліваў стасункі, так? Таму што... О, гэта была моя боль, гэта была такая боль, божачкі. Я памятаю першае спатканне, калі мне ўжо далі 3 гады там, і далі спатканне нарэшце, калі ты пра шкло размаўляеш, там моя мама павінна была прыйсці да мяне. Гэта я ўжо на Валадарцы было, я прыехаў, ну, судзіцца ў Мінск. І я думаю, зараз я прыйду. І я, ну, так дрэнна выглядаў, бо там, ну, так, ёсць фатаграфія там, ну, так, і яшчэ такую абралі гэтую фатаграфію, бо там я быў такі змушаны, бо мяне так трымалі, там стараліся зрабіць так, там, каб я ось так быў такі. І я так, прыходзіць моя мама, я думаю, зараз трэба маму упэўніць, што ўсё добра. Я буду усміхацца, я прымушу сябе усміхацца, я буду казаць, мамачка моя, ўсё добра, не хвалюйся, калі ласка. Я прыходжу, а мама прыйшла разам з маім сынам, і ў мяне ўсё абрываецца. І ў мяне увесь гэты час мне цяжка, ну, закаліўся так, што цяжка вызваць слёзы нейкія ў сябе. Вось гэта боль, яна сядзіць, і ты не можаш нічога зрабіць. І у той момант у мяне вось так, гэтая слеза, яна такая, вось гэты момант робіцца вось так чуліва, што гэты сын, я разумею, што, божахна, я кажу, сыночак, ўсё будзе добра, я выйду, і мы паедзем на мора. Я выйду, і мы зараз, і мы адразу паедзем на мора з табой. Кажа, да, папачка, я тебе люблю. Это такі цяжкі момант быў, ось, калі мы ўбачыліся. І наперадзе гэта было такое кола пакутаў. Я разумеў, што трэба праходзіць праз гэта. Я прайшоў праз усё. Праз шыза, там, праз, ось, там, усе гэта ведаюць. Праз усе гэтыя колы, праз там, падкідывалі там лязо, там, правакацыі, там, цяжкі досвед, там, сіза. Там ровары так званыя, калі мяне там перакідвалі з камеры на камеру, крымінальнікі, якія там намагаліся там за мной. Ну, але я ўжо прайшоў цяжкі шлях, цяжкі шлях уже такога жыцця. Так, я добра ведаў крымінальнае гэтае жыццё, і то бок нават у гэтых там так званых прэс-умовах, калі там мне нейкі там рэцыдзівіст, які сядзеў там 7 раз, калі пачынаў там нешта размову, яны як жывёлы, яны чуюць, на што ты здольны. І калі ты з ім спакойна размаўляеш, і ён ведае, што ў любы момант я магу перагрызці яму горла, проста перагрызці. І што ён не зробіць са мной там неяк там абразіць, там прынізіць, там нізкі, як там кажуць, сацыяльны статус апусціць, то бок ты пачынаеш размаўляць, і ён разумее ў размове, да чаго я прыйду. Ты з ім размаўляеш, ён гэта разумее, ён оперу кажа, што, ну, то бок то можа скончыцца вельмі, калі пачыналіся такія размовы. Гэта цяжкі шлях. І, ну, яны прапусцілі мяне праз усё. Я кожны там у баранках, там я кожны дзень мяняў гэтыя камеры, там як у хату ходзіць, мяне там у кожны дзень у новую. Гэта таксама гэта цісне псіхалагічна, гэта каб цябе ўжо зламаць у выніку увогуле, там каб ты ўжо там быў проста як згустак болі гэта. І вось зараз пасля ўсяго гэтага вельмі цяжкага досведу, немагчыма цяжкага досведу, ты, калі азіраешся, думаеш пра тое, можа, не варта было б, можа быць, варта было б прамаўчаць, зрабіць штосьці інакш? Ведаеш, гісторыя не мае умоўнага лада, але тое самае пытанне мне задаў міліцыянт, калі мяне везлі ўжо з Барановічу, ўжо на зону, і там 4 гадзіны раніцы я голы стаю, ось як ёсць, на там обшук гэта, змучаны гэтымі баранкамі, роварам гэтымі і всім астатнім. Мне трымалі ў камерах, дзе там вада была там і астатняе. І да мяне прыходзіць нейкі там маёр, які кажа: «Дмітрый, можна я з вами пагавару?» Я кажу: «Ну, конечно, ці магу я адмовіцца?» Ён кажа: «Я просто хачу па-чалавечы, ну, ось як чалавек вас запытаць». Ён адводзіць мяне, я ось такі голы, як ёсць. Ён кажа: «Усё ведаю, усё. Бачу, што зараз з вами. Ці варта яно было? Ці варта яно было, што вы зрабілі? Ось пайшлі на такі крок. Калі вярнуцца назад?» Я кажу яму: «Я лічу, што я зрабіў правільна.
праз усё, што я прайшоў, і праз усё, што я прайду, можа, і не дайду я да канца гэтага шляха, бо наперадзе яшчэ там больш 2 гадоў, а мабыць, не 2, мабыць, там яшчэ больш. Але я лічу, што я паступіў як чалавек. Можа, і жыў я ўсё сваё жыццё. Можа, я зрабіў шмат памылак, можа, я думаў так, як патрэбна. Можа, я думаў, што добрымі помысламі, да, як кажуць, там за Беларусь, не ведаю, якія там у мяне былі мэты. Але я зрабіў свой выбар, і я не шкадую. І за свой выбар я гатовы загінуць і памерці. І тое, што тут хай гісторыя потым будзе судзіць мяне. Я зрабіў правільна, я яму лічу. Вось я голы, змучаны, я стаю перад ім там і кажу, я лічу, што я зрабіў правільна. І не адмаўляюся. І зрабіў бы яшчэ раз так, каб вярнуцца абратна. Хоць не магу вярнуцца, але зрабіў бы так, бо інакш я не мог зрабіць, бо я з'еў бы сам сябе, бо я не выбачыў сам сябе. І я памёр бы там, я застаўся б на гэтым канале, я бы працаваў бы, я б там замазаўся цалкам у гэта ўсё. І я бы ніколі не мог бы сябе неяк прабачыць. Не змог бы, я з'еў бы і скончыў бы ось так. Я проста памёр бы і ўсё. І ён слухае і кажа, што дзякуй вам. Дзякуй. Ты зараз апынуўся ў выгнанні, і зразумела, што для цябе Беларусь была ўсім. Як ты адчуваеш гэта? Ведаеш, гэта вельмі балюча. Гэта боль, якая вось яна застаецца ўнутры. І я чапляўся за гэту зямлю як мог. Я нават, можа, і застаўся б, калі выйшаў, бо будучыня Беларусі на руках тых, хто жыве там, і ім яе рабіць. Я лічу так. І мне хацелася таксама штосьці зрабіць для сваёй краіны. І бацька мой мяне не дачакаўся, гэта такі боль. Я толькі паспеў паехаць на яго магілу, убачыць яго магілу. І разумеў, што можа больш гэта першы, можа быць, апошні раз, калі я бачыў яго магілу. Як табе паведамілі пра гэта? Я прыехаў, выбачыўся, што прабач, тата, што ты мне не дачакаўся. Гэта паведамілі, я быў на... Гэта такі боль проста. Ну, то бок, мой тата на суд напісаў такі кранальны ліст. Я вельмі моцна трымаўся на судзе. То бок, я там не хацеў там распаўзацца перад імі. Але мяне кранула вельмі, калі тата напісаў, што я воін-інтэрнацыяналіст, я там быў ранены, там мяне краіна моя адпраўляла на вайну, я праліваў кроў, там я быў ранены. У Чарнобылі я быў ліквідатарам. Не забірайце у мяне сына, зараз у мяне праблемы з сэрцам, я займаўся, каб яго лячыць, і вазіў яго там на РНПЦ. Сын вельмі дапамагае мне зараз, не забірайце, я яго не ўбачу, я не дачакаюся. Дайце мне шанец памерці разам, каб мой сын быў са мной, калі са мной штосьці будзе. Ну, гэта вельмі кранальна, гэта ні на што не ўплывала. Я разумею, што рашэнне было там, пліваць было ім там на майго бацьку. Але так і адбылося, я не дачакаўся. Я быў на промцы, прыходзіць нейкі там чалавек, міліцыянт, там ён псіхолог, які там павінен прыносіць гэтыя звесткі, ён ідзе да мяне, і я ўжо разумею, мне ўжо абрываецца ўсё ўнутры. Я толькі думаю, мама ці тата. Ён прыходзіць, кажа, тата. Я выў, я просто, каб ніхто не бачыў, я пайшоў там за нейкія сцелажы, там нейкі стаў. Я не плакаў, я просто выў, што я не дачакаўся мяне. Паўгады не хапіла, каб я дайшоў да яго. І таксама гэта была такая балючая гісторыя, бо ён быў 5 дзён у лікарні, яму не дапамагалі. Трэба было там нейкае шунціраванне рабіць, штосьці яшчэ, ён 5 дзён быў. Я вінаваць у сябе, што, можа, калі б я быў разам з ім, то я б неяк дапамог яму. І прыйшоў, я не мог спаць начамі, я не мог плакаць. Хлопцы казалі, што трэба нешта зрабіць. Я не лічу зазорным, каб мужчына плакаў. Гэта таксама моцна, то бок, гэта твои эмоцыі, і трэба іх паказваць, і не саромецца. Але я не мог вось так выплакацца. І там ты як згустак вось такі на гэтай зоне, ты не пакажаш нікому там сваю там слабасць нейкую. Я прыйшоў да псіхолага, кажу, слухайце, мне так балюша, дайце мне хоць валер'янкі якой-небудзь, дайце мне хоць штосьці, гэта жанчына, там шчасце, жонка,
кагосьці там з супрацоўнікаў. Я кажу, дайце мне хоць штосьці. А што такое? Я говорю, памёр бацька, я не магу спаць начым. Я прасыпаюся, толькі аб гэтым думаю, што вось гэта А чаму? Я думаю, што гэта мая віна, што ён хваляваўся, што я вінаваты, што я вось так. І ён кажа, што... Яна кажа, так, ну так ты вінаваты. Псіхолог мне кажа, ну то бок, амаль што так, ты забіў яго. Я кажу, слухайте, я не буду з вами размаўляць, дайце мне гэтай валер'янкі долбаны, я пайду просто адсюль. Я не хачу вас просто амразіць як спецыяліста, які вы доктар. І забраў гэтую там валер'янку і пайшоў адтуль. І што мне дапамагло, я напісаў верш. Вось, калі я пісаў яго, я увесь свой боль у гэты верш уклаў свайму таце. Ну, калі дазволіш, я прачытаю. Так. Ну вось, не развіталіся з табой. Прабач, што ты мяне не дачакаўся. Што не абняў апошні раз сыночак твой. І нават за далонь не патрымаўся. Ужо не ўбачу я ніколі, як такім блакітным небам усміхнуцца твае вочы. Хоць у мяне таксама падрастае сын. Балюча, быццам я маленькі хлопчык. За шэрым плотам лесу карагод, і нават тут чакаюць свята людзі. Мне ж не патрэбны гэты новы год. Мой першы год, калі цябе не будзе. І снежань без снегу, і я без цябе. І вецер праз маё дыханне вые. Калі наверсе Бог яшчэ жыве, хай белай кудрай ён цябе накрые. Ты ў маіх рухах, тата, будзеш жыць. Ты навучыў мяне ўсяму на свеце. Ды толькі немагчыма навучыць, як перажыць, калі без бацькі дзеці. Пяшчотным з намі дужа ты не быў, бо так лічылася, сыны то не дзяўчынкі. Але ты ўсё для нас заўжды рабіў, а для сябе не ведаў адпачынку. Ну вось і ўсё. Цяпер адпачывай. На могілкі твае прыйду на воле. Я так люблю цябе, мой тата, выбачай, што пры жыцці так не казаў амаль ніколі. Тады не было снегу, і калі гэта напісаў, пайшоў снег. І быццам коўдры накрыў яго магілу. Выбачаюся перад татай, але перад усімі людзьмі, каму, мабыць, я прычыніў боль, перад мамай, перад сабой. То бок, ведаеш, такое, то бок цікавае адчуванне, што праз пакуты я прайшоў не за тое, што я працаваў там, так атрымліваецца, а за тое, што я зрабіў свой выбар і сышоў і пайшоў па гэтым коле. Але я не шкадую. І хай выбачыць мяне мой тата, што так атрымалася. Але я зрабіў тое, як я адчуваў той момант. І я не шкадую. Я лічу, што вось я зрабіў па гонору, як трэба было рабіць. І так, ведаеш, мяне прымушалі, калі я сядзеў на зоне, мяне прымушалі, каб я даў інтэрв'ю. Мяне прымушалі, мне пагражалі 411. Ты нейкім чынам змог саскочыць, я ведаю. Мне пагражалі, я казаў, я не буду даваць. Мне пагражалі там, слухай, там, чым заўгодна, там, ідзі долбаны, там, і цябе, я кажу, я буду рваць зубамі, вы мяне не возьмеце. Я загінем вось зараз з вамі, я вас буду цягнуць за сабой. Тут не было, я буду вас рваць, вось так казаў. І размова была такая, і калі прыехала АНТ здымаць мяне, гэта быў аператар, з якім мы былі ў такой жорсткай перадрагі ў Венесуэле, калі нас там у Пітарах, у гэтых, там фавелы, гэтай раёне, пыталіся з джипу выкавырваць гэта. Мы былі з мачэтамі ў руках, там, і цяжка іх. Вось прайшлі такі шлях з чалавекам, там нас выкавырвалі з гэтай машыны. І ён прыехаў здымаць. Прыехаў здымаць там яшчэ адзін там чалавек, які застаўся, якія працавалі са мной. Яны бачылі мяне і сказалі: Ціма. Я думаю, зараз пачнуць прымушаць. Я не спаў месяц там, я думаў, што я буду казаць. Мне казалі, мы ўсё роўна цябе прымусім, мы пасадзім цябе перад камерай, будзеш там размаўляць гэта. Ўсё роўна будзеш размаўляць. Я кажу, вы не прымусіце мяне сказаць тое, што не хачу казаць. Я буду біцца за кожнае сваё слово. Яны, ведаеш, яны глядзелі на мяне, як я стаю там лысы, схуднелы ў гэтай робе. Мы стаялі разам з яшчэ аднім палітзняволеным. Мы стаялі разам з ім там у кармане. Я чую, як яны кажуць: гэта Дзіма, гэта Дзіма, гэта Дзіма.
І я яму кажу, ты ведаеш, яны вось зараз прыехалі пісаць інтэрв'ю. Яны запісалі не са мной. Яны запісалі з іншымі палізняволенымі. Яны прыехалі пісаць інтэрв'ю з палізняволенымі. Яны думаюць, божа, як нам пашчасціла, што мы абралі правільны шлях, што мы вось не пайшлі за ім тады. А ён памыліўся. А я кажу, што я і нават зараз я не памяняўся з імі месцамі. Нават вот зараз я не памяняўся б з імі месцамі. Вот зараз не памяняўся. Я ніколі, мне там пісалі, што я там пераабуўся, так, хоць я там сходзіў 13-го ўжо сышоў з АНТ, калі не было гэтых і мітынгаў там, і там ланцугоў салідарнасці, там толькі пачалося там дзесьці там у чацвер, там пятніцу пазней уже гэта пачалося. Звальняўся калісьці гэтыя такія сілавыя пратэсты скончыліся. І там, калі мне пісалі, ведаеш, людзі, што там пераабуўся там, і там крысы бягуць з карабля, там пісалі. Я напісаў, што гэты карабль будзе тануць яшчэ так доўга, што вы проста ахірееце. Вось такі комент ён вісеў у мяне, што я напісаў, што у мяне не было упэўненасці там, і там, як людзі там думалі, ну ўсё там, ўсё адбылося. Ёсць шмат людзей, якія не абралі твой шлях, якія вырашылі прыстасавацца. Як ты ставішся да гэтага іх рашэння? Я не ў белым паліто. Кожны рабіў свой выбар. Я зрабіў свой выбар. І менавіта я, не маю права там паліваць іх лайно, што вось у мяне атрымалася, а ў вас не. Я не ў белым паліто, я з імі працаваў. І так, я працаваў у пуле. І як ні круці, якія б мне там не былі мэты, там, нацыянальныя і гэтак далей, я прыклаў да гэтага руку. І атрымліваецца, што таксама віна гэтых падзеяў, і на мне таксама, што я таксама да гэтага давёў. Я не змог гэта прадухіліць. І боль гэтых людзей і ўсяго, што атрымалася, яна таксама на мне, я таксама вінаваты перад усімі людзьмі. Ну так атрымалася. І я не маю права ад гэтага адмаўляцца, што мая віна таксама ў гэтым. І тое, што у кагосьці не хапіла чагосьці, у кагосьці свае мэты, там, хтосьці там ідэйна, там, за рускі мір, ці ён там за сваю кар'еру, ці яшчэ за штосьці. Гэта іх выбар. Я разумею, што зараз усе там, гляжу навіны, там, яны як зоркі, там, усе СМІ тут пішуць, хто паехаў там адпачываць на мора, у каго там дом там, у Астрашыцкам гарадку, хто купіў сабе што, хто падараваў свае жонцы, яны як селебрыці, толькі такія адмоўныя, але таксама іх тут піараць нават тут. Я не зайздрошчу, я не хачу нават зараз. Я прыехаў сюды з 3 валізкамі. У гэта ўмясцілася ўсё маё жыццё, ўсё, што я зарабіў за сваё жыццё матэрыяльна. Я прыехаў сюды з 3 валізкі. Гэта ўсё, што асталася ад маім жыцця. Жыццё кароткае, і вось мы маладыя, прыгожыя, і вось нам ужо трэба сыходзіць у пэўны момант свайго жыцця, вось так жыццё праходзіць. І як бы не склалася маё жыццё, які б яшчэ цяжкі шлях я не прайшоў, я спадзяюся, што будзе момант, калі буду сыходзіць я, і мой сын будзе побач, у яго атрымаецца тое, што не атрымалася ў мяне. І я скажу, што галоўны, сынок, я шчаслівы, што я застаўся чалавекам. І хай мой прыклад будзе табе на твоё жыццё, заставайся заўжды чалавекам. І хай адны будуць пісаць, што я там нейкі здраднік, быццам я камусьці здрадзіў. Другія будуць казаць, што ты там працаваў. Але я ведаю, што не здрадзіў ні сабе, ні сваім прынцыпам, а галоўнае, не здрадзіў Беларусі. І хоць я не там, вось яна. Яна вось тут у мяне. І яе ў мяне ніхто не забярэ. І калі я змагу вярнуцца калісьці, то мне не трэба нічога. Я буду самым шчаслівым чалавекам. Дзякуй табе за гэтую размову. Дзякуй. Сябры, дзякуй, што даглядзелі гэтае відэа да канца. Гэта вельмі высокая ацэнка нашай работы. Калі ёсць чым падзяліцца, пішыце ўсё ў каментарах. Мы будзем чытаць і адказваць. Падпісвайцеся на канал, каб не прапусціць новыя гутаркі ток, а таксама падтрымлівайце нас рублём, калі ёсць такая магчымасць. Спасылкі вы ўбачыце альбо ў апісанні пад гэтым відэа, альбо проста можете перайсці па QR-кодзе на экране. І дзякуй вам вялікі, што вы з намі.